Удзельнікі нашага мерапрыемства. Значыць, яшчэ не ўсе дайшлі, ну нічога, сейчас хуценька хто-нибудь дойдзе, таму што у нас часу няма ні ў нас, ні ў вас. І мы працягваем і запрашаем Несцюк Алену Віктараўну, выкладчыка гісторыі грамадазнаўства Драгічынскага дзяржаўнага аграрнага каледжа, кіраўніка музея з тэмай доследа эксперыментальная работа па арганізацыі прымянення нестандартных форм і метадаў краязнаўчай дзейнасці. Своеобразная красота родных мест, легенды былых времен и явь будней – вот неиссякаемый источник жизнелюбия, прочная опора в настоящем и уверенность в будущем. Именно с любви к малой родине, к ее подлинной истории пробиваются ростки истинного патриотизма. Краеведение в этом случае выступает той связующей нитью, которая тянется от прошлого через настоящее к будущему. Как же добиться, чтобы за сухими историческими фактами учащиеся ощутили пульс жизни ушедших поколений, чтобы выдающиеся люди минувших времен стали для них понятны и близки? Мы постоянно работаем над достижением данных целей. И сегодня хотелось бы поделиться опытом по организации и применении нестандартных форм краеведческой и музейной деятельности. В ходе данного эксперимента проводились исследования, обрабатывались эмпирические данные, шло обобщение материала, делались выводы, заключения, были написаны методические рекомендации. Остановлюсь кратенько на тех формах проведения краеведческих мероприятий, которые наиболее понравились нашим учащимся. Это проект «Что оставим мы потомкам», в ходе которого были изучены обряды нашего района. Это обряд «Стрылка», который проводится в деревне Бездиш, который был номинирован на всемирное наследие ЮНЕСКО. Это обряд «Зеленец», который проводится в деревне Лесники нашего района. Изучили особенности свадебного обряда, изучили обряд Галела, обряд Купалли. Понравился нашим учащимся также этно-веломарафон. Нам есть чем гордиться, нам есть что хранить. В ходе этого марафона были проведены мероприятия в формате Open Air. Такие мероприятия, как коллоквиум «Ожившая легенда рода Вислоухов», это деревня Перковичи возле усадьбы рода Вислоухов. Это исторический дилижанс с театрализованной постановкой по мотивам произведения «Хам» Элизы Ожешко возле каплицы Элизы Ожешко в деревне Закозель. Это моделирующая игра заседания служащих в училище с архивными материалами по Антопольскому народному училищу, которое существовало в период Российской империи. Это экологический квест «Сокровища болота Званец». Литературно-музыкальная композиция «Черная береза». Эта редкая береза находится возле деревни Бездиш нашего района. Для изучения воинских захоронений и подвига героев войны особенно понравился нашим учащимся мотопробег от обелиска к обелиску. Изучили водные ресурсы нашего района через водный этнотрип, походы «Природа в объективе». Проведенные краеведческие экспедиции позволяют изучить быт жителей наших деревень, провести параллели, позволяют изучить старинные блюда, записать рецепты автентичных блюд. И сегодня была представлена наша работа. А также эти все рецепты мы апробируем на кухне нашего колледжа, так как мы готовим поваров. Для того, чтобы краеведческая деятельность была популярна среди молодежи, У нас в колледже создана страница Instagram «Краеведы колледжа», а также интерактивный сайт «История колледжа». На этом сайте тоже можете через ссылочки зайти, посмотреть, там есть и виртуальная экскурсия по нашему музею. А в Инстаграм мы отправляем и размещаем все те мероприятия, которые мы проводим. В принципе, это очень нравится нашим учащимся колледжа. Площадкой для реализации всех краеведческих направленностей деятельности является, конечно же, музей колледжа. И налаженная опытно-экспериментальным путем работа показала, что наиболее интересны для учащихся это такие мероприятия, как рукопожатие сквозь столетия, такие как формат занятий параллели, игровые приложения, которые мы создаем самостоятельно в колледже. Это оживший экспонат, бинарные уроки в музее нравятся ребятам и технология иммерсивного театра. На заключительном этапе опытно-экспериментальной деятельности весь этот образовательный контент мы собрали и представили в виде электронного каталога. Через QR-код можно перейти посмотреть. Каталог представляет собой приложение, не требующее установки на устройстве. И можно сказать, что это такая методическая копилка всех этих мероприятий. Каталог служит, можно поделиться, очень интересно посмотреть эти мероприятия. Можно сказать, что мы в нем даже для себя сохраняем материал накопленный. Опытно-экспериментальная работа показала, что и эффективность гражданской активности учащихся также увеличивается, и рост гражданской активности, и ответственность учащихся в этом направлении также увеличилась. Это видно на слайде в ходе нашего анкетирования. Делая вывод, можно сказать, что на сегодняшнем этапе очень актуальным является расширение диапазона вот этих нестандартных форм и методов проведения различных краеведческих занятий или занятий краеведческой направленности. Ну и чтобы разбавить сухое выступление, немножечко в конце для вашего внимания видеоролик, фрагменты тех занятий, которые мы проводим. Пожалуйста. На этом моем выступлении все. Если есть какие-то вопросы, задавайте, спрашивайте. Это на Троицу, на Троицу. Семка у нас называется. Вы знаете, довольно-таки часто, когда к нам приезжают с управления образования, сразу заместитель начальника спросил: вот у вас целый сборник бинарных уроков, а кому идет оплата? Получается, бинарный урок проводит два преподавателя, получается, на общественных началах кто-то один проводит. Если урок идет по расписанию у меня, оплата моя. Если урок идет по расписанию там, у учительницы математики, оплата урока у нее. Вот. Поэтому это если у вас есть желание, как бы, это очень интересно, это очень здорово. И объединенные занятия, но есть такой вот нюансик. То есть, если вы согласны на добровольной основе проводить. Да, поэтому сразу вот. А там есть задания и по истории, и по математике. Как отвечают, как ответили по математике, сколько заработали, такую оценку поставили по математике, если задачу решает. По истории отдельно оцениваем. Я могу другим числом поставить оценку, здесь не вопрос. А вот оплата более щепетильная. Вы знаете, довольно-таки часто первыми начали проводить я и моя коллега, учитель по математике. И вы знаете, наши коллеги подхватили, особенно для открытых уроков используют такую форму проведения. Поэтому довольно... Нет, нет. Мы можем сами откорректировать, мы заранее не можем спланировать, потому что, еще раз говорю, только одному преподавателю оплачивается. Я подстраиваюсь, я могу прийти к своей коллеге на урок со своим материалом, или она может подстроиться. Прошла она какой-то раздел, хочет какие-то темы вместе с историей. Пожалуйста, то есть мы подстраиваемся. Здесь, видите, такой вопрос щепетильный в оплате и в расписании. У нас же по расписанию мы проводим в одной группе. Например, по расписанию в группе урок математика, я прихожу к ней. Поэтому вот так. Часто проводим эти уроки в музее, как вы уже заметили. Если нету вопросов. Дякую, Аліна Вікторовна. Вось мы паглядзелі, як далучаюць да краязнаўчай дзейнасці. Ну, это таксама пазнанне свайго краю, так, навучэнцаў каледжа. А зараз слова Суворовай Аксане Алексеевне, настаўніку пачатковых класаў сярэдняй школы нумар 21 горада Магілёва, азбука горада Магілёва. Калі ласка. Добрый день, уважаемые коллеги. Творческая группа педагогов Государственного учреждения образования «Средняя школа номер 21» города Могилева на смотр-конкурс краеведческих изданий представила свой первый опыт работы «Печатное издание. Азбука Могилева» в номинации «Справочные издания». Азбука Могилева напечатана в нашей Могилевской областной укрупненной типографии имени Спиридона Соболя. Идея создания данного пособия принадлежала экс-председателю Могилевского горисполкома Студневу Александру Викторовичу, ныне действующему министру архитектуры и строительства. Каковы главные цели данного издания? Ну, во-первых, это знакомство младших школьников с особенностями родного города, его выдающимися личностями, знаменитыми объектами и достопримечательностями. Во-вторых, конечно, приобщение к краеведению. И в-третьих, привитие трепетного отношения к малой родине. Азбука – это важная книга в жизни каждого ребенка. Азбука – это книга для изучения букв в определенном порядке. Азбука – это первые сведения о чем-либо. Вот и азбука Могилева стала подарком для первоклассников нашего города. Это почти 5000 учащихся. То есть столько книг было подарено нашим первоклассникам для изучения, вот, как говорится, букв в определенном порядке. И дарили мы их во время праздника посвящения в первоклассники. Эта книга открывает первые важные сведения о родном городе, помогает юным читателям сделать маленькие открытия. Над содержанием материала по знаковым объектам на каждую букву алфавита и подбором заданий работала творческая группа педагогов нашей школы. Это директор школы Пятакова Юлия Валерьевна, она филолог по образованию, Суворова Оксана Алексеевна, я заместитель директора по учебной работе, и группа учителей начальных классов, это Валуева Ирина Николаевна, Дементьева Елена Александровна, Розанова Наталья Викторовна, Рейнтович Светлана Николаевна. Вот, значит, вот такая творческая группа. Нас было немного. Поручение мы получили в феврале прошлого года, и, собственно, уже к лету азбука была готова. День и ночь трудились, можно сказать и так. Значит, авторской группой были составлены познавательные и поучительные рассказы, адаптированные для детей младшего школьного возраста. На страницах пособия размещены небольшие авторские стихи, игры, кроссворды, раскраски, практические задания, ребусы и головоломки. Рассмотрим структуру страниц данного пособия. Значит, на левой странице каждого пособия какой-то объект на букву алфавита. Первым объектом у нас была определена арка. Значит, вверху, в верхнем левом углу располагалось небольшое стихотворение «Горожане ждут подарка», и подарком стала арка. Арка триумфальная и мемориальная. Далее дается лексическое толкование слова «арка» и познавательные тексты про триумфальную арку. Это та арка, которая мы, когда въезжаем из города Минска в Могилев, значит, видим ее. И арка славы или мемориальная арка. Значит, это довольно старая арка, символ нашего города. На правой странице пособия размещаются задания. Значит, уникальна еще азбука тем, что ребята в этой азбуке могут выполнять задания здесь же, прямо в книге, соединять, дорисовывать, раскрашивать, отвечать на вопросы. Ну вот страничка, например, библиотека вторая, если посмотреть, структура ее точно такая же примерно. Здесь еще будет, если мы говорим поучительные истории, это о том, как вести себя в библиотеке, там есть такие знания. Значит, здание нашей городской библиотеки вот изображено в задании номер 1 «Раскрась картинку». Далее, если посмотреть слайд «Игрушка», здесь мы можем увидеть, структура сохраняется, но здесь есть еще QR-код. Это производственном предприятии «Белкукла», видеоролик такой. И на страничке, ну просто я так обзорно, быстро проговорю символы. Здесь есть, опять же, стихотворение, понятие о каждом символе и Вот гимн можно прослушать в исполнении, там тоже видеоролик, исполнение гимна городу Могилеву. Вот. Ну и с правой страницы различного рода задания. А вот второе задание – раскрась герб и указание «Смотри на образец». То есть ребята и запоминают цвета нашего города, и объекты, цвета герба города, объекты герба. И, в общем-то, правильно, безошибочно раскрасить его. Мы, авторы издания, рекомендуем читать азбуку Могилева в школе и дома, выполняя познавательные и игровые задания самим и вместе с друзьями. А в виртуальное путешествие, в мир дополненной реальности, они могут отправиться вместе с родителями, если встретят на страничках QR-код. Чтобы было не скучно, вот посмотрите, рядом с ребятами всегда будут их друзья-ровесники Василек и Василинка, герои азбуки Могилева. Азбука Могилева поможет первоклассникам стать не только любознательными, прилежными учениками, но и настоящими гражданами, которые любят свой город и готовы прославлять его своими достижениями. Оформление в едином стиле, обложки пособия, страниц с видами города, героями-первоклассниками Васильком и Василинкой принадлежит нашим коллегам, педагогам средней школы номер 2 города Могилева. Первая презентация азбуки Могилева состоялась 26 августа 2024 года на городской августовской конференции педагогических работников «Образование Могилева инновационно, качественно, доступно». А 20 сентября 2024 года об уникальной азбуке написали в наставницкой газете. Издание имеет большой краеведческий ресурс и может использоваться в образовательном процессе воспитателями детских садов, воспитателями групп продленного дня, в учреждениях общего среднего образования, учителями начальных классов, педагогами дополнительного образования. Данное справочное пособие рекомендовано детям дошкольного и младшего школьного возраста. Я хочу сказать, что после вот выхода нашего пособия вот этого был большой резонанс в городе, даже нам в школу звонили, как приобрести. Но действительно, это было чисто подарочное издание, и его получили только первоклассники нашего города, которые вот в этом году пришли в школу. На востоке Беларуси, там, где Днепр протекает, где нет места злу и грусти, славный город процветает. Вас принять всегда готов славный город Могилев. Спасибо за внимание. Если есть вопросы, пожалуйста, задавайте. Я думаю, что запланировано, конечно. Да. Значит, смотрите, подарить, смотрите, значит, как бы был подарок организован? Значит, учреждение? Нет, это была внебюджетная деятельность учреждений образования. То есть фактически, да, но родительских денег здесь не было. То есть это реально был, ну, подарок. Да. Мы вообще сдавали рукопись, вот сюда присылали рукопись, был запрос, потому что это уже обработанный вариант, а в рукописи там было больше вариантов, было больше объектов, и все там сохранено, и есть, можно даже, ну, подробно посмотреть, как мы, да, как рождалась эта азбука. Вот для этого мы избираем электронные варианты, и все, и повинны бачить вот те ваши напрацоўкі, усе их повинны бачить, тому... Дякую вам. Конечно, такая вось форма далучэння з маленства. У школу прыйшлі, кнігу атрымалі, так, і ўжо яны ведаюць, і вучацца, і ведаюць сваю малую радзіму, свой город. Это было у каждого такой ценный для детей было, это очень значимо, и, конечно, так. Вельмі каштоўны такі падарунак. Дзякуем. Дзякуем, Оксана Алексеевна. І запрашаем Самусевич Вольгу Сергеевну, настаўніка беларускай мовы сярэдняй школы 164 горада Мінска, з тэмай «Гістарычны праект па стварэнні макету культурнай спадчыны навучэнцамі ў музеі». Калі ласка. Добрый день, паважаныя удзельнікі форума. Акрэсліваючы свае погляды на праблему фарміравання нацыянальна свядомай асобы ў сучасным выхаваўчым працэсе ў школе, мы, настаўнікі, імкнёмся абнавіць існуючыя формы выхавання, актывізаваць і накіраваць дзейнасць вучняў на нацыянальна-культурнае адраджэнне, абапіраючыся на багаты шматвяковы вопыт пакаленняў, на нацыянальную культуру, гісторыю, літаратуру, традыцыі і фальклор нашага народа. Адным словам, далучыць маладое пакаленне да краязнаўства, у якім і заключана яго значэнне. І нельга не пагадзіцца, што краязнаўства гэта цудоўная школа выхавання грамадзянскасці і фарміравання асноў жыццёвага самавызначэння. Бо сувязь моладзі з матэрыяльнай і духоўнай спадчыны дапамагае ёй не толькі ацаніць мінулае і сённяшняе, але і пазнаць сябе ў жыцці, вызначыцца ў будучыні. Выхаванне патрыятычных адносін, павагі да людзей, любові да роднага краю можам прасачыць праз тэматычныя назвы каляндарнага года, якія штогадова абвяшчаюцца нашым прэзідэнтам. Мяняецца назва года, але ідэі неабходнасці захавання роднай культуры, цікавасці да гістарычнай спадчыны, выхаванасці ў духу патрыятызму застаюцца нязменнымі. Гэта як адпраўная кропка ў справе выхавання нашай моладзі. Вялікая роля ў выхаваўчай рабоце установы адукацыі заключана ў музеі. І на базе дзяржаўнай установы адукацыі сярэдняя школа нумар 164 Браніслава Віктаравіча Карпенкі дзейнічае музей Ленінскі раён учора, сёння, заўтра, які з'яўляецца цэнтрам краязнаўчай і ідэалагічнай работы школы. Наш музей прадстаўлены некалькімі заламі, экспазіцыі якіх уключае наступныя раздзелы: адміністрацыйна-тэрытарыяльны, прамысловасць раёна, залы, прысвечаныя Вялікай Айчыннай вайне, культуры, адукацыі, спорта. Усе яны адлюстроўваюць гісторыю Ленінскага раёна ў асобах і аб'ектах. Мы змаглі сабраць сябе вакол сябе нераўнадушных вучняў, якія ўваходзяць у аб'яднанне па інтарэсах «Юныя патрыёты». Яны ж з'яўляюцца і экскурсаводамі музея розных узроставых катэгорый, якія з цікавасцю праводзяць экскурсію і уліваюцца ў справу па вывучэнні спадчыны і гісторыі. Удзельнічаюць у розных конкурсах, акцыях і займаюць прызавыя месцы. Сёння перад намі стаіць задача як мага болей дзяцей далучыць да музейнай справы, якія будуць не проста слухачамі і назіральнікамі, а непасрэднымі ўдзельнікамі сацыякультурнай творчасці, пошука-даследчай дзейнасці па вывучэнню, аднаўленню гісторыі нашай радзімы і, ў першую чаргу, сваёй малой радзімы. Для таго, каб вучням было цікава дакрануцца да гісторыі, у музеі намі створаны пэўныя умовы. Гэта не проста назіранне і слуханне, а актыўная творчая дзейнасць. Так, у гэтым навучальным годзе быў дадзены старт праекту «Кожны можа стаць экскурсаводам». Удзельнікі гэта вучні чацвёртых, восьмых класаў, дзе група вучняў пад кіраўніцтвам класнага кіраўніка наведвала музей і рыхтавала сваю экскурсію. Потым кожны выступаў перад сваімі аднакласнікамі, а лепшыя былі адзначаны і праводзілі экскурсіі ўжо для іншых вучняў школы, а таксама для бацькоў. Пры арганізацыі работы самымі распаўсюджанымі у нас з'яўляюцца такія формы, як экскурсіі, інфармацыйныя і класныя гадзіны, літаратурна-музычныя гасціныя, віктарыны, канферэнцыі, урокі памяці, конкурсы чытальнікаў, краязнаўчыя гульні, музычныя урокі, музейныя урокі, адукацыйныя квесты і сустрэчы з удзельнікамі і відавочцамі гістарычных падзей. Тое, што адбываецца вось на базе нашага музея. І адным з ключавых накірункаў становіцца вывучэнне пэўных чалавечых лёсаў, людзей, землякоў і членаў сям'і, вывучэнне штодзённага жыцця з яго жыццёвымі падрабязнасцямі. Гэта спрыяе пашырэнню тэматычных экскурсій у музеі і фарміраванню новых экспазіцый. Сустрэча з мастаком-сцэнарыстам Уладзімірам Фёдаравічам Чарнышовым, якая была арганізавана для вучняў Яго падарункі становяцца экспанатамі нашага музея і новай тэмай для тэматычнай экскурсіі. Цікавы рассказ «Прыклад для жыцця» пра дзядулю аднаго з вучняў нашай школы на класнай гадзіне стаў асновай для стварэння зменнай экспазіцыі, якая распавядае пра канькабежца Валерыя Владимировича Парамонова. Сям'я прадставіла ў наш школь-музей фотаздымкі, рукапісы, узнагароды і канькі спартсмена, і так з'явілася экспазіцыя пад назвай «Прыклад для жыцця». 2022-2023 навучальны год стаў знакавым для многіх устаноў адукацыі Ленінскага раёна, калі школы атрымлівалі новае імя, і наша школа стала насіць імя Браніслава Віктаравіча Карпенкі, палкоўніка, ваенная біяграфія якога прыклад таго гераічнага пакалення, якое адстаяла свабоду і незалежнасць нашай радзімы. Вывучаючы біяграфію гэтага чалавека і размаўляючы з ім непасрэдна, мы адчувалі, што дакранаемся да цэлай гераічнай эпохі, а гэта вельмі ганарова. На жаль, у гэтым годзе Браніслава Віктаравіча не стала, але вось тыя рэчы, якія захоўваюцца ў нас у музеі, і тое, што мы яшчэ, я думаю, атрымаем ад яго сям'і, папоўніць нашу экспазіцыю. І нельга не адзначыць вялікі патэнцыял праекта «Школа актыўнага грамадзяніна», праект, які дае магчымасць паказаць вучням рэальных людзей, жыццё і плённая праца якіх становіцца сапраўдным прыкладам. Не сакрэт, што гісторыка-культурная спадчына з'яўляецца асновай культурнага коду нацыі і складае найважнейшы патэнцыял для выхавання падрастаючага пакалення. Неабходна знаёміць моладзь з гістарычнымі аб'ектамі, бо менавіта яны фарміруюць нацыянальную самасвядомасць і выклікаюць гонар за сваю краіну. З мэтай далучэння вучняў і іх бацькоў да гістарычнага мінулага ва ўстанове адукацыі у год гістарычнай памяці быў рэалізаваны праект «Куды б ні ішоў, не ехаў ты», дзе вучні падчас летняга адпачынку збіралі матэрыял, прыкладалі фотаздымкі і рыхтавалі справаздачу пра малавядомыя помнікі, якія былі прысвечаны Вялікай Айчыннай вайне. І мы ўпэўніліся, што гэтая справа нікога не пакінула раўнадушнымі, і вывучаць гісторыю, падарожнічаць нашы сем'і вельмі любяць. У мінулым годзе да дня вызвалення Беларусі быў распрацаваны новы праект, які стаў працягам папярэдняга. Яго вынік гэта стварэнне аб'ёмных макетаў, помнікаў, прысвечаных Вялікай Айчыннай вайне. І сутнасць яго заключалася ў тым, каб не толькі даведацца пра асаблівасці пэўнага аб'екта, але і ў пэўным маштабе зрабіць яго аб'ёмным, згодна выгляду і асаблівасцей. І хочу показать на прыкладзе вось сваёй сям'і, як мы рыхтаваліся таксама з дачкой да гэтага конкурсу, абраўшы пэўны аб'ект са спіса, які быў прапанаваны, а мы выбралі якраз такі востраў Зыслаў, што на Любаншчыне знаходзіцца. Мы пазнаёміліся з літаратурай, інтэрнэт-рэсурсамі, ну а потым адправіліся ў сямейнае падарожжа, дзе пабывалі каля гэтага помніка. І упэўніліся ў тым, што сапраўды гэта месца такое вельмі цудоўнае. І далей, выбраўшы пэўны матэрыял для макета, абраўшы пэўны маштаб, мы ўжо рыхтавалі макет і абарону да яго. Ну а далей уже дачка выступала ў школе вось з макетам і прыклад яшчэ вучняў іншых класаў. Вось так адбывалася ў нас абарона праекта. Знаёмства з сацыякультурнымі і прамысловымі аб'ектамі нашага Ленінскага раёна горада Мінска дазваляе больш грунтоўна даведацца пра гісторыю сваёй малой радзімы. Іх наведванне не толькі пашырае кругагляд вучняў, але далучае да гісторыі, знаёміць з асаблівасцямі, а ў цэлым дае ўяўленне пра асаблівасці розных прафесій. Цікавасць, а разам з тым веды сталі асновай новага школьнага конкурсу макетаў, які быў прысвечаны аб'ектам Ленінскага раёна і рэалізаваны вучнямі і бацькамі менавіта да дня нараджэння нашага раёна, а менавіта 17 красавіка. Вучні паказалі разам з бацькамі вялікую зацікаўленасць месцам, дзе яны жывуць, ну і праявілі, канешне, непамерную творчасць і дакладнасць у выкананні макетаў. У працэсе абароны сваіх макетаў імкнуліся раскрыць самае галоўнае і цікавае. А вось тут вучні завіталі са сваімі макетамі на холадакамбінат нумар 2, які знаходзіцца ў нас на тэрыторыі Ленінскага раёна, дзе яны прэзентавалі макеты, ну і, канешне, за гэта іх пачаставалі салодзенькім. Наступны праект, які мы вось ужо рыхтуем у гэтым накірунку, пакуль што гэта толькі будзе такі праект на бумазе, але тым не менш ужо мы пачалі пра яго гаварыць, які дазволіць далучыць маладое пакаленне да нашай духоўнай спадчыны, і плануем прапанаваць зрабіць макеты праваслаўных храмаў, вось якія размяшчаюцца на тэрыторыі Беларусі. І, безумоўна, гэта толькі некалькі прыкладаў нашай пачэснай і высакароднай справы па вывучэнні радзімы і далучэнню маладога пакалення да нашай багатай спадчыны. Кожны раз, адкрываючы дзверы музея як цэнтра краязнаўства, я пераконваюся ў тым, што мы ідзем у правільным накірунку і вядзём за сабой нашых дзяцей. Дзякуй за ўвагу. Дякую, Ольга Сергіївна. А зараз ми запрошуємо Денисову Алену Петровну с темой «Экскурсийный проект маршрутами памяти». Это наставник истории средней школы номер 1 города Могилева. Ласка. Добрый. Добрый день. Хотела бы немножко представить наше учреждение образования. Дело в том, что в городе Могилеве оно является уникальным. В этом году нам исполнилось 160 лет. Примечательно то, что в стенах здания нашей школы всегда шел учебный процесс. Мы начинали с истории Мариинской женской гимназии, официальное открытие которой состоялось 1 января 1865 года. И в этом году, вот, как я уже говорила, 160 лет нашей школе. Сейчас это средняя школа номер 1 города Могилева, и вот совсем недавно мы получили имя Татьяны Романовны Карпинской. Это выпускница нашей школы. Я немного подробнее расскажу, когда буду рассказывать о экскурсионном маршруте памяти Тани Карпинской. Так как наша школа очень уникальна, имеет свою историю, то в 1973 году на базе нашей школы был открыт первый музей, музей боевой славы имени Тани Карпинской. В дальнейшем, когда стал собираться материал, стали понимать, что очень много сведений, очень много известных выпускников, и сегодня это музей истории школы, где расширены знания, конечно же, начиная с истории Мариинской женской гимназии и до сегодняшнего дня, то есть рассказывается абсолютно все. Особое внимание, конечно же, мы уделяли оформлению экспозиции. В 2020 году мы ее обновили, и это уже тот вариант, который сегодня можно увидеть в нашей школе. Также мы создали наш сайт, веб-сайт Музей истории школы, где очень подробно описали каждую экспозицию, дополнили экскурсионными маршрутами, которые у нас были составлены. В этом году мы сделали еще аудиогид и также видеоролики, которые снимают наши учащиеся. Мы тоже их дополняем на нашем сайте Музея истории школы. Ну и подробнее остановлюсь немного о наших экскурсионных маршрутах. Очень часто так получается, что экскурсионные маршруты составляются сами собой. Либо это какие-то идеи детей, что-то посетить совместно, либо это посещение гостей, которым нужно что-то показать, и таким образом происходит вот появление новых маршрутов. Один из первых маршрутов, это, чтобы помнили, находится он на территории микрозоны нашей школы. Вдоль улицы Дзержинского размещены баннеры памяти трех участников подпольного движения в годы Великой Отечественной войны. Это Татьяна Романовна Карпинская, Лиза Евдокименко и Леня Лорченко. Также на территории школы размещена аллея героев. Это участники Великой Отечественной войны, их имена внесены в летопись нашей школы. И, конечно же, посещение нашего школьного музея. Первый маршрут такой более объемный, который объединил историю не только нашей школы, но и историю Могилевского района. Это маршрут по следам военных лет или маршрут памяти Лизы Евдокименко, участницы подпольного движения, а затем и участницы партизанского отряда Османа Касаева. С учащимися мы посещаем такие деревни, как Дубинка, Михалева, Вендрыш и Голынец. Голынец – это место, где Лиза Евдокименко погибла в 1944 году. Деревня Михалева – там, где она захоронена, и наши учащиеся посещают ее могилу. А деревня Дубинка – это деревня, которая разделила участь Хатыни в 1943 году, 18 февраля, была сожжена за помощь партизанскому отряду Османа Касаева. Сегодня в этой деревне осталась только одна жительница, которая ребятам вот рассказывает о том, как она своими глазами все это видела и как это происходило. Следующий. Следующий маршрут – это маршрут памяти Татьяны Романовны Карпинской, выпускницы нашей школы, которая в годы Великой Отечественной войны проживала на улице Большой Гражданской. Сегодня там нет домов, там находится у нас парк под Никольем. И особый вклад внесла в разгром немецко-фашистских захватчиков. Она жила на оккупированном территории. Ее мама Ольга Николаевна и Таня печатали листовки ночью. Затем их распространяли. Таня работала в хлебном бюро, приносила карточки, сведения. Когда в городе открыли радиостанцию «Голос народа», она была выбрана диктором. И, к сожалению, в 1943 году, когда стали вести активное расследование по деятельности подпольщиков, против них прямых улик не было, но их очень долго пытали, издевались и вывезли в направлении деревни Полыкович. До сегодняшнего дня место захоронения не установлено, поэтому почтить память можно на территории Луполовского лагеря смерти, где внесены их имена в мемориальные таблички. Маршрут родился внезапно. Получилось так, что во время проведения экономического форума и Беларусь в наш город приехали представители Российской Федерации, к нам пришел гость, мы очень не ожидали, направил к нам этого гостя музей краеведения наш. Это Иван Сергеевич Жудро. Он является сейчас помощником президента Российской Федерации и родственник Татьяны Романовны Карпинской. Вот он и его брат Кирилл Сергеевич, они очень активно нам помогают. Дело в том, что когда присваивали школе имя Татьяны Романовны Карпинской, то нужно было разрешение от родственников. Вот как раз они нам это разрешение и давали. Также вот совсем недавно родные по линии сестры Татьяны, ее сестра Тамара в годы войны проживала в Москве, и вот она как раз-таки жива осталась, но с могилевскими родственниками не поддерживала. И вот Тамара, внучка, объявила, что очень хочет вот приехать в Могилев, увидеть своими глазами, потому что для бабушки это было вот самое страшное, тяжелое воспоминание, это гибель ее родных. Так. Следующий наш экскурсионный маршрут – это дорогами сожженных деревень. Сложился тоже внезапно, с ребятами посетили мы как раз вот три основных таких места. Мы все хорошо знаем историю Хатыни, это республиканский мемориальный комплекс, но в Могилевской области участь Хатыни тоже деревни, которые разделили ее участь. Это деревня Борки, почти сожжено было 2000 человек 15 июня 1942 года. Сегодня там располагается очень такой масштабный мемориальный комплекс в Могилевской области и деревня Дубинка, которая находится в 20 километрах от Могилева. То есть у нас такой масштаб: район, область и республика. Это был принцип, положенный в основу этого экскурсионного маршрута. Экскурсионный маршрут путешествия по достопримечательностям Могилева. Конечно же, наша школа находится в центре города Могилева. Здание очень не похоже на остальные здания школ. Оно очень уникально, это 19 век постройка. И рядом с нами находится очень большое количество мемориальных архитектурных сооружений, и о каждом можно узнать что-то интересное. И, конечно же, мы составляли различные экскурсионные маршруты, связанные с достопримечательностями Могилева. Следующий. Один из этих маршрутов – это утраченное наследие. Центром городских инициатив в городе Могилеве был проведен проект, где установлены мемориальные таблички, какие сооружения, к сожалению, не сохранились до нашего дня и что сейчас там находится. То есть каждый желающий может подойти, прочитать информацию по QR-коду, ознакомиться с тем, что там размещено. И вот такой же экскурсионный маршрут по данным местам разработан был нашими учащимися. Так. Вдоль родной реки. Экскурсия по историческим местам родного края. Здесь мы уже затрагиваем и Быховский район, город Быхов посещали наши ребята, изучая историю в годы Великой Отечественной войны. Значит, особое внимание, конечно, разрабатывая экскурсионные маршруты, помощи оказывает и содействие, мы вместе это делаем, это учитель информатики Татьяна Святославовна Волкова. То есть один, конечно, ты, зная какие-то моменты, ты можешь интересные идеи подавать, но сделать технически это сложно. Поэтому мы всегда работаем в тандеме. Да, конечно, хотелось правильно говорить, Елена Петровна, мы разработали очень много, наши учащиеся совместно с нами разработали очень много маршрутов, и нам хотелось, чтобы они знали не только наши учащиеся, не только наши родители, но хотели, чтобы знали и все другие учащиеся нашего города. И у нас возникла идея, что мы должны их как-то сделать интерактивными, чтобы, ну, не всех детей есть возможность поехать и посетить, но интерактивно они могут посетить каждый маршрут. И у нас была задумка такая, что мы все то, что мы разработали, мы изложили в виде интерактивного маршрута, где, нажимая по любому, то есть переходя на любой маршрут, у него есть несложная навигация, где ребята по нажатию кнопки переходят на тот пункт экскурсионного маршрута, где они смотрят фотографии, они смотрят видеоролики, видеофрагменты снимают учащиеся нашей школы совместно с учителем истории, совместно с учителями литературы, то есть нам в помощь приходят. Вот. Все фотографии, все изображения, это все из личных архивов. И когда ребята читают информацию, они проходят по станциям, в конце у них тоже интересные такие задания, где они могут проявить свои знания, проверить, как они прошли маршрут, усвоили. Данные маршруты очень тематически хорошо можно использовать на классных информационных часах, можно использовать в рамках проведения уроков, на уроках истории Беларуси при изучении таких тем, как Великая Отечественная война, да, то есть когда изучаем, можно даже на классных часах, вот утраченное наследие по архитектуре, то есть очень интересно показать ребятам, а как же это было, а какие сооружения были, ну, дети загораются, детям очень нравится, и вот этот интерактив, он дополняет, то есть когда они начинают переходить по этим станциям, дальше наша дальнейшая работа, каждый наш сайт сейчас начинает сопровождаться аудиогидом, вот уже у нас на сайте музея нашего учреждения образования работает аудиогид, где любой учащийся может зайти на наш сайт, там и видеоэкскурсия, и аудиогид может прослушать экскурсию. Вот мы ведем работу в таких направлениях. Первым, конечно, нашим вариантом, когда мы начинали работать, был вот такой сборник. Мы его просто сделали для того, чтобы в ознакомительных целях, то есть то, что было предложено на сайте. Затем мы хотели вести немножечко работу среди родителей, на родительских собраниях. Мы раздавали, у нас разработаны такие маршруты, буклеты. В фойе нашего учреждения образования у нас огромный плакат, то есть где размещены все наши маршруты с QR-кодами, что родители могут в любой момент, даже ожидая ребенка в фойе школы, пройти по экскурсионному маршруту, посмотреть и, соответственно, потом загореться желанием путешествовать. Я сама как родитель тоже по этим маршрутам путешествую, поэтому я думаю, что это действительно дорогого стоит, это действительно очень важно, очень нужно, очень значимо, и я думаю, что у нас в Беларуси очень много мест, которых стоит посетить. Вот. Ну и, конечно, в итоге у нас получился вот такой сборник, где мы собрали, но это еще не конец, у нас еще уже разработаны несколько маршрутов, то есть мы как бы продолжаем работать в этом направлении и будем, думаю, дальше издавать и публиковаться. Спасибо за внимание. Дякую. Дякуем. І мы запрашаем Ванееву Кацярыну Пятроўну, педагога-арганізатара філіяла юнацтва Крупскага цэнтра дзіцячай творчасці з тэмай «Адукацыйны патэнцыял краязнаўчых выданняў» на прыкладзе інфармацыйна-метадычнага альманаха «Памятная кніга Крупскага района». Добрый день, уважаемые коллеги. Одной из современных технологий, применяемых в обучении краеведению, является издательская деятельность. И в частности, это издание краеведческих сборников и альманахов. Ценность таких краеведческих изданий заключается в том, что они способствуют формированию чувства сопричастности к своему отечеству, бережного отношения к историко-культурному наследию, прививают интерес к изучению истории родного края, природы, влияют на развитие морально-волевых качеств учащихся и, конечно же, сплачивают коллектив в процессе совместной деятельности. Интерес к тому, что ближе, доступнее, это основа формирования мотивации к более глубокому изучению своей страны. Кроме того, краеведческий материал, как наиболее близкий и доступный, усиливает наглядность и конкретность восприятия учащимся исторического процесса и оказывает воспитывающее воздействие. Содержание таких краеведческих изданий может быть по различным направлениям. Это история моей семьи, мой район, город, я и природа, знаменитые земляки, культура родного края. В принципе, все, что интересует учащихся и педагога. Но более бы конкретно хотелось бы рассмотреть образовательный потенциал краеведческих изданий на примере информационно-методического альманаха «Памятная книга Крупского района». Памятная книга Крупского района – это историко-краеведческое периодическое издание, выпускается с октября 2024 года по инициативе педагога, ну, собственно, меня, и учащихся военно-патриотического клуба «Рубеж», который создан на базе филиала «Юность» Крупского центра детского творчества. Периодичность выпуска в среднем получается один раз в квартал. В альманахе публикуются статьи по истории, природе родного края Крупского региона, документальные источники, материалы о современной культуре региона, проблемах сохранения историко-культурного наследия. В настоящее время уже нами издано 2 сборника, видите на экране, и выход третьей книги запланирован на конец мая 2025 года. Работая над первым выпуском, который вышел в октябре 2024 года под названием «Преступления нацистов и их пособников против мирного населения на оккупированной территории Крупского района в годы Великой Отечественной войны», учащиеся военно-патриотического клуба изучали архивные документы, которые были нам предоставлены сотрудниками прокуратуры Крупского района, полученные в ходе расследования уголовного дела по факту геноцида мирного населения в годы Великой Отечественной войны и послевоенный период. Также мы изучали с ребятами документальные источники из Крупского районного историко-краеведческого музея, участвовали в походах, экскурсиях к изучаемым памятным местам и встречались с местными жителями, которые занимаются поисковой работой. И особую роль в формировании интереса учащихся к изучению данной темы и сборе информации хотелось бы, конечно, уделить встрече с местными краеведами. Так, совместно с жительницей города Крупки Людмилой Ивановой ребята изучали подробности трагедии, которая произошла в деревне Новая Жизнь 1 марта 1944 года. Тогда в доме Татьяны Моисеевны Лишонок были сожжены 47 узников Крупской тюрьмы заживо. Среди жертв впоследствии в процессе совместной деятельности удалось установить, что личность прабабушки одного из учащихся, который занимался этой исследовательской деятельностью, бабашка Максима. Так. Большую роль в формировании интереса к истории родного края как раз-таки играет работа с архивными документами. Когда ребенок имеет возможность соприкоснуться с подлинным документом, читать воспоминания участников, которые прошли войну, то непосредственно формируется чувство сопричастности его переживаниям, его жизни, и идет более глубокое осмысление событий прошлого. Если говорить про социальную значимость исследования, то она тоже велика, потому что все материалы, которые получены в результате исследования, они располагаются в свободном доступе на официальном сайте Крупского центра детского творчества. Также все 2 выпуска альманаха в PDF-файл направлены были по учреждениям образования. Из учреждений образования идет отклик от педагогов положительный, что да, издания помогают и руководителям школьных музеев, и руководителей по патриотическому воспитанию, классным руководителям проводить воспитательные мероприятия. Материалы, изложенные в альманахе, могут использоваться как при изучении учебных предметов в учреждениях среднего образования, также и быть включены в содержание воспитательных мероприятий гражданско-патриотической направленности, способствующих формированию учащихся коллективной исторической памяти, умение противостоять попыткам фальсификации событий Великой Отечественной войны и реабилитации нацизма. Говоря про образовательный потенциал, где еще могут использоваться, как пример, данные материалы? При создании новых, пополнении действующих экспозиций музея учреждений образования, проведении экскурсий на базе данных музеев, при размещении и обновлении в интернет-ресурсах информационных материалов, направленных на доведение широкой общественности достоверной информации о геноциде белорусского народа, увековечивание памяти его жертв, создание и обновление на сайтах учреждений образования рубрики «Память и боль белорусской земли». Также при проведении поисково-исследовательской деятельности учащихся по изучению памятников, мест захоронений, восстановлению имен и судеб погибших воинов, мирных жителей, составление на базе полученных данных новых интерактивных карт и экскурсионных маршрутов. Второй выпуск альманаха под названием «Наследие, собранное по крупицам. Край живописной природы, легенд и преданий» вышел в феврале 2025 года. В альманах вошли материалы, которые в увлекательной форме приглашают в путешествие по уникальной природе Крупского края. Сборник состоит из 3 частей, каждый из которых знакомит с природными объектами и легендами и преданиями, связанными с этими природными объектами. Описание природных объектов мы дополнили фотографиями, точными координатами, поскольку в основном вошли те материалы, которые, ну, неизвестны широко общественности. Даже местные жители не всегда могут сказать, как найти, например, тот или иной родник, о котором говорится в альманахе. Поэтому координаты здесь помогают. Работая над вторым выпуском, мы также большое внимание уделили изучению исследований местных краеведов. В частности, тут хочется назвать Михаила Адамовича Бараули, его исследования. Организовывали встречи с работниками лесного хозяйства, также, конечно, посещали в процессе проведения экскурсий, походов, изучаемые природные объекты и изучали информационно-справочную литературу по теме. Если говорить про образовательный потенциал, то данный выпуск будет способствовать развитию у учащихся интереса и формированию ценностного отношения к природе родного края. Так, знакомство с материалами, приведенными в альманахе, помогает учащимся сформировать представление о биологическом разнообразии региона, о роли региона, как и в целом страны, в сохранении глобального биоразнообразия, также причинах прошлых и нынешних изменений в биологическом разнообразии, о наиболее характерных и особо охраняемых видах растений, животных, потенциальных угрозах их существованию. А также это все помогает сформировать элементарный опыт природоохранной деятельности, и у ребят появляется осознание того, что именно от них зависит процветание будущего их родной земли. Сведения об особо охраняемых природных территориях, водных объектах, легенды и предания, связанные с различными природными объектами, приведенные в альманахе, могут быть использованы при проведении экологических часов, природоохранных акций, уроков по природе родного края, экологических игр, воспитательных мероприятий, флешмобов, походов, экскурсий с учащимися по природным объектам, по экологическим тропам, а также при разработке новых экскурсий по данной тематике. Подводя черту, хотелось бы отметить, что, несомненно, краеведческие издания обладают огромным образовательным потенциалом, поскольку позволяют на примерах из жизни родителей, соседей, родственников вырастить патриота, гражданина своей родины. Однако ценность краеведческих изданий не только в их образовательном потенциале, а в их многогранности. Учащимся необходимо не только изучить исторические факты, но также проявить свой творческий потенциал при изучении той или иной темы и при оформлении сборника. Посещение исторических природных мест в процессе исследования стимулирует учащихся к дальнейшему изучению природы, истории своего родного края. Это приводит к самостоятельным занятиям, к изучению литературы по данной тематике. И в целом создание альманаха – это совместная деятельность педагога и учащихся, в процессе которой формируется взаимовыручка и развиваются коммуникативные навыки. Ничто так не сплачивает коллектив, как общий результат. Спасибо за внимание. Бачыце, пры далучэнні навучэнцаў і да выдавецкай дзейнасці, і збіраюць матэрыялы, і вывучаюць, і трансліруюць. Ну, выданне яны патрэбна, і вось такая тэма, которая нас сёння аб'яднала, яна заўсёды будзе патрэбна кожны год і праз розныя самыя, і ў розныя пакаленні будуць выкарыстоўваць вось такія вот формы, і гэта патрэбна і неабходна. Так, запрашаем Земляник Татьяну Николаевну, настаўніка беларускай мовы і літаратуры, сярэдняй школы нумар 2 краязнаўства і філалагічным кантэксце. Калі ласка. Добрый день, коллеги. Дозвольте поделиться своим невеликим опытом. Мне, конечно, таких глобальных проектов, как у вас, нема. Буду говорить своими словами, читать не буду, хоть и отрымается. Вось, ну, у вывучэнні краязнаўства у мяне тут свой такі, ведаеце, шкурны інтарэс, тому что, ну, падае матывацыя да вывучэння беларускай мовы, літаратуры, таму прыходзіцца неяк выкручвацца, а даўно заўважана, што калі выкарыстоўваеш той матэрыял, які знаёмы, блізкі, ну, то ён больш легчэй усвайваецца, ён больш цікавы. Вось таму выкарыстоўваю краязнаўчы матэрыял для того, каб павысіць матывацыю да вывучэння сваіх прадметаў, як спосаб фарміравання актыўнай жыццёвай пазіцыі, сродак выхавання патрыятызму, ну і далей вы ўсё бачыце на слайдзе. Як гэта адбываецца? Не патрэбна нешта такое вялікае, глобальнае, грандыёзнае. Можна пачынаць з такіх маленькіх крокаў. Ну, напрыклад, звычайная слоўнікавая дыктоўка, вывучэнне уласных назоўнікаў. Не абавязкова даваць словы там Мінск, газета там «Звезда», «Советская Белоруссия». Можна выкарыстоўваць для гэтага краязнаўчы матэрыял. І оказывается, што дзеці многія не ведаюць, хоць кожны дзень там ходзяць побач з тым магазинам, бальніцай, а не ведаюць, у гонар каго яны названыя, якую назву яны маюць. Вось мы пры гэтым, не губляючы прадметнага складніка, выхоўваем, ну, цікавасць да сваёй малой радзімы. Калі гэта урок літаратуры, у нас там ёсць такая тэма вывучэння паданняў і легенд, зноў такі, канешне, у падручніку прапанаваны легенды, але яны далёкія ад нас, яны звязаны там з Віцебскай вобласцю. Нічога не маю супраць Віцебскай вобласці, але у нас сваіх легенд таксама хапае. Чаму ж не выкарыстоўваць іх на уроках? Вот, для гэтага там прапановаю легенду, вы чулі, напэўна, да, у нас у Тураве ёсць каменныя крыжы, да нас шмат ездзяць, назіраюць там, прыпісваюць ім шмат разных некіх якасцяў. Вось прапановую легенду, дзелю клас на групы: група этнографаў, група навукоўцаў, група гісторыкаў. Кожная група атрымоўвае сваю некае сваё заданне, выконваюць на працягу урока, ну і ў выніку атрымліваем, што да, гэта сапраўды легенда. Зноў такі прадметны складнік не губляецца, дзецям цікава, тому што яны разумеюць, пра што яны мы гаворым, што это за крыжы, чаму яна, эта легенда, ўзнікла, ну і так далей. Ну, праца з культуралагічнымі тэкстамі. Я думаю, на любым уроку мовы, на любым уроку літаратуры, тое ж самае можна і па рускай мове зрабіць, і ў начале, у пачатковай школе таксама, да любога урока можна падабраць 1, 2, 3, 4 сказы, звязаны менавіта з тым месцам, дзе вы жывеце, дзе нарадзіліся дзеці. Вот, гэта прыклады з урокаў па вывучэнню лічэбніка, калі мы там вывучаем правапіс лічэбнікаў, прапанавала. Запішыце стравы, ваши любимые там семейныя стравы, якія гатуюцца вашай сям'і, записываючы тыя лічэбнікі словамі. Атрымаліся цэлыя праекты. Дзеці пашлі да матуль. Матулі куды адправілі? Да, бабуль, конечно, потому что матуля няма калі. Бабулі, конечно, рады, внуки пришли. Ось, потому многие не абмежаваліся адным рэцэптам, многие принесли целые сборники. Ну, конечно, там не заўсёды гэта некія такія эксклюзіўныя старажытныя рэцэпты, большасць яны такія ўсе на слуху, но тым не менш. Сувязь пакаленняў раз, папрацавалі над тэмай два, ну і такія прыгожыя праекты атрымаліся тры. Вот. Ну, публіцыстычны стыль. Стылістыку мы вывучаем с 5 по 11 класс, там все как бы с кожным годам нешта добавляется. І зноў такі, чаму не выкарыстаць мясцовую газету? У нас гэта «Новае Палессе». Для многіх дзяцей была гэта навіна, што у нас ёсць свая газета «Новае Палессе». Яны хаця б атрымалі ў руках яе, таму што зараз, вы ведаеце, это праблема, акрамя настаўнікаў мала хто выпісвае зараз газеты. Вот, таму такім чынам пазнаёмілі з мясцовай газетай, папрацавалі там, з загалоўкамі працуем. Нават была такая ідэя напісаць даследчую работу, на жаль, ну, не знайшлі мы там цікавага матэрыяла, загалоўкі тыя такія досыць аднастайныя, но тым не менш ёсць цікавыя артыкулы, ёсць людзі, якіх мы ведаем, ёсць, нават пра нас пішуць, мы таксама пішам, калі ёсць што пісаць. Вось, ну, такім чынам, зноў такі прадметны складнік плюс краязнаўчая работа. Вот. Ну, вывучаем, конечно, краязнаўчую літаратуру. Про легенды я уже сказала. Тысячагадовая гісторыя нашага горада дае нам вялікі патэнцыял для вывучэння нашых легенд. Вот. Все вы ведаеце, напэўна, пра наша філалагічнае шчасце, пра вялікую колькасць сачыненняў, якія нам навязалі ў мінулым годзе. Вот. Ну, зноў-такі, адна справа пісаць гэтыя сачыненні пра нейкія аб'екты, якія ты бачыў на карцінцы ці ўвогуле не бачыў, а другая справа, калі ты пішаш пра тое, што ты ведаеш. Ну, таким чынам, ну, тут я вось тры работы привела да прыклада, это лепшыя такія работы. Это была сочинение «Жемчужина моего города» про храм святых Лаврентия и Кирилла Туровских и «Долгий шлях до храма». Работы про один и той же объект, но яны увогуле розныя. Одна такая эсэістычнага характару, другая больш даследчая, но тым не менш. Дети постарались, а дети написали. Ну и «Душа моего города», гэта вот про церкву 1810 года, якая она у нас ёсць. Дзяўчынка, ну, ходзіць у царкву. царкву, бабуля яе там прывяла яшчэ ў маленькім узросце, настолькі душэўная работа, настолькі такая атрымалася, я яе адпраўляла там нейкі конкурс, атрымала, конечно, яна месца, ну, тым не менш, зноў-такі, вось калі з душой, дак оно ад душы атрымліваецца. Пісалі мы даследчыя работы, «Свет школьных мянушак». Ну, тут я вам расскажу, включилась в работу вся школа, потому что, ну, мянушкі, справа сур'ёзная. Вот, і высветлілася, что, ну, па-першае, я хочу сказать, что булінгу ў нашай школе няма, у нас няма крыўдных мянушак, все мянушкі такія, все даволі добрыя, но многія мянушкі, яны пераходзяць з пакалення ў пакаленне. Ёсць у нас хлопчык, напрыклад, ну, Ваванчык, завуць Максім, бацька яго Ваванчык, завуць Іван. Чаму Ваванчык? Ну, пачалі капаць. Высветлілася, дзед быў маленькі такі, бескрыўдны мужичок, Вова звалі, ну, Ваванчык, ну, все пайшло, Ваванчыкі, цэлы род Ваванчыкаў. Вот. Ну, справа ў тым, что, да, это, ну, не так, магчыма, з краязнаўствам не асабліва звязана, но тым не менш, гэта гісторыя рода, аднаго рода, другога рода, трэцяга рода. І дзеці гэтага не ведалі, таму гэта было цікава ім, было цікава мне, потым это все абагульняць, а сама многае не ведала, жыву з людзьмі, там ведаю тую мянушку, а чаму так называюць. Вот. Ну, вуліцы нашага горада, таксама даследаванне невялікае, праводзілі таксама работу, чаму, як называюцца, чаго больш, ну, вынікі, конечно, такія не вельмі цікавыя, абнадзейвыя, тому что, ну, вуліца Леніна, Дзяржынскага, Урыцкага, то есть як ва ўсіх, магчыма, гарадах, большасць такія рэвалюцыйныя вуліцы, а нашых такіх аўтэнтычных няма. Мы выйшлі з прапановай на наш там пасялковы совет, ну, нам сказали, грошай няма, поэтому мы вас это разумеем. Тым больш, я уже говорила про гэта неаднаразова, хто быў у Тураве, ну, да, нават новыя аб'екты таксама так разнастайнасцю яны не вылучаюцца. Гостиница Туров, гостиница Туров плюс, гостиница Туров 2. Вось, поэтому да. Ну и самая, ну, напэўна, такая цікавая работа — это «Туровские крыжы, легенды, рэчаіснасць». Я уже про крыжы упоминала. Вось, шмат писали ў прэсе про наш этот объект. Вот, и мы вось вырашылі падаследаваць, что з таго, что там ёсць, это факты, а что все-таки фейки. Работа праведзена была грунтоўная, мы звярталіся і да служкаў церквы, і ў краязнаўчы музей хадзілі, і да мясцовых краязнаўцаў звярталіся. Вось, ну, таксама дзецям спадабалася, тому что, ну, зноў такі, все знаёма. Мы тыя крыжы ведаем, мы да іх ходзім, мы да іх водзім, хто да нас прыязджае, ну і даведацца для саміх сябе, што праўда, што неправда, было цікава. Вот. Ну, пазакласная работа, зноў-такі, аж з філалагічным такім кантэкстам. На жаль, у нас пісьменнікаў, акрамя Кірылы Тураўскіх, вялікіх такіх няма, але тое, што ёсць, мы, конечно, па крупіцах збіраем, вывучаем. Ось невялічкія зборнікі, тое, што былі, ну, такія, знаеце, рэгіянальнага ўзроўню, без там Саюза пісьменнікаў Беларусі, но тым не менш, тое, што ёсць, оно таксама цікава. На аснове гэтых зборнікаў ствараем сцэнары літаратурна-музычных імпрэз. Вось, быў у нас паэт такі таксама мясцовы, Міхась Мамонька, на жаль, уже яго сёння няма, запрашалі да сябе, зноў такі пісалі артыкул потым уже ў мясцовую газету і надрукавалі гэты артыкул. Ну, дзецям цікава. Дзецям тым больш жывы пісьменнік, это ж таксама, это вам, гарадскім, это как бы не ў навінку, а для нас это ж навінка. Вот. Ну, даследаванне помнікаў прыроды. Гэта, ну, у нас таксама ёсць чым ганарыцца, Тураўскі луг, заказнік такого рэспубліканскага значэння. Вот, таксама, калі вывучаем Панченко «Сарматскае кадзіла», там ці выхад на Чырвоную кнігу ў Беларусі, чаму там вывучаць пра некае кадзіла, калі ў нас ёсць той кулік Марадука, якому нават помнік у цэнтры горада стаіць. Вот, чаму не закрануць гэты момант? Таксама у нас ёсць фестываль кулікоў, праўда, апошнім часам, ужо мінулым годзе не праводзілі, а так гадоў 10 праводзілі. Такі фестываль, накіраваны больш на дзяцей, для знаёмства з акаляючым светам, з мясцовым светам. Прыязджала шмат гасцей. Вот, правядзенне экскурсій, паходаў. Ну, тут таксама я імкнуся да таго, чтоб дзеці, ну, зноў-такі для павышэння матывацыі, каб дзеці выступалі і экскурсантамі, і экскурсаводамі. Даю маленькія заданні. Ну, напрыклад, самая старажытная пабудова горада. Ну, высветлілі, што это наша царква 1810 года. Але калі пачалі капаць, высветлілася наша школа. Она вообще увогуле упоминается еще в 1570 году, еще от Константина Острожского. Ну, правильно, будынак новый, но увогуле школа 1500. То есть, ну, как бы зачепили одно, а вышли зусім на іншае. Ну, он там невялічкі зноў такі проект назвы малой радзімы, чаму там што называется. Ну, вот назва Тураў, там у нас 5 ёсць легенд, як, чаму Тураў называется Тураў. Высветлілі все, што все вёскі наваколля, вся Тураўская зона таксама не, ну, нейкія легенды мае, нейкія там захады, поэтому собрали гэты матэрыял, дзеці як маглі там намалявалі карту, но это цікава. Ну, экскурсія на Тураўскі луг, такія экскурсіі, калі вывучаеш пейзажныя творы, нават выведзі на улицу, там у школьны сад, ужо урок по-іншаму праходзіць, уже водгук другі іншы. Ну, помнікі Вялікай Айчыннай вайны, таксама мы гэтым цікавімся, у нас іх тры, дзеці не ведалі навошта, задавалі пытанне, чаму іх тры, ну, прыйшлось тлумачыць, ну і заодно, калі бачыце, там мы з венікамі, уже калі ідзеш, так уже не просто, каб уже з карысцю. Вот, ну і экскурсіі на мясцовыя прадпрыемствы, я там у задачах ставіла, што, ну, магчыма, некаму дапаможа гэта дзейнасць выбраць свой шлях у будучае. У нас это знакаміты Банфеста за сырамі, там, я думаю, чулі про наши итальянские, ну, наши итальянские сыры, да, вот, пожарники, ну, ходили, кто готовы нас прымаць, мы туды таксама ходзім, ну, такі наши прадпрыемствы, зноў знаёмыя, ну, і зноў такі мае водгук у дзяцей. Ну, і самая наша такая, магчыма, маштабная работа, якую не сорамна прадставіць нават на такім узроўні, гэта экскурсія Тураў у легендах і паданнях. Ну, на сённяшні дзень наш Тураў такія тры вялікія накірунку прадстаўляе: Тураў экалагічны, Тураў, ну, прадпрыемствы Турава водзяць там на вот этот Банфеста, там экскурсія у іх ёсць свая, там АО Тураўшчына таксама, это лінія гарошкаў кукурузы, ну і Тураў рэлігійны, праваслаўны. Вось, но гэтыя экскурсіі, яны все распрацаваны для дарослых. Вот мы іх спрабавалі, там хадзілі, слухалі, там такія факты, там шмат археалагічных нейкіх тэрмінаў. Ну, дзеці хвілін 10 паслухалі, ім уже стала нецікава. Ну, а гэта легенды, гэта казкі. Тым больш ёсць пра што пагаварыць і што расказаць. Ну, быў распрацаваны вось такі маршрут. Мы хадзілі самі, запрашалі суседнія школы, ну, паказвалі нашым краязнаўчаму музею, атрымалі недрэнныя водгукі. Ну, вось, ну, маленькімі крокамі да вялікай справы. Дзякуй за ўвагу. Цудоўна, вось як у такім уключае краязнаўства ў сваю урочную прадметную дзейнасць, так это вось такі момант можна ўзяць прадметнікам тыя, которые выкладаюць ва установах адукацыі, і у сябе праводзіць. Дзякуем. Запрашаем Пашкевич Валентину Ивановну, настаўніка хіміі, біялогіі, кіраўніка музея Спораўскі карай Спораўскай сярэдняй школы Бярозаўскага района Брэсцкай вобласці. Калі ласка. Вітаю всіх удзельнікаў форума. Я працую настаўнікам хіміі і біялогіі ў вясковай спораўскай школе. І вось так сталася, што болей чым 2 гады назад я стала кіраўніком музея Спораўскі карась. Усе вы ведаеце, што 2022 год быў у нас аб'яўлены годам гістарычнай памяці, і вельмі сімвалічна, што менавіта ў гэты год быў створаны ў нашай школе такі краязнаўчы музей этнаграфічны. Прысвечаны наш музей рыбалоўству, нашаму прыгожаму возеру і, канешне ж, спараўцам. Вёска Спорава гэта вельмі даўняе і такое самабытнае паселішча са сваім жыццёвым укладам, звычаямі, традыцыямі, своеасаблівы дыялект спараўцоў, іх мясцовая назва многіх прадметаў побыту, з'яў, раслін і жывёл тут такія, што іх не сустрэнеш ні в адным кутку нашай ні вобласці, ні рэспублікі. І менавіта таму гэты куток нашай краіны прыцягваў увесь час розных вандроўцаў. Прыцягваў увагу такіх, як Фёдор Васильевич Ставрович, дырэктар народных вучылішчаў Віленскай губерніі, які сумяшчаў сваю дзейнасць з заняткамі краязнаўства, аб'ездзіў усё Палессе, а таксама і вядомых фатографаў мінулага. Так, першае узгадванне наше, вось Фёдор Васильевич Ставрович наведаў нашу вёску і апублікаваў артыкул у Віленскім зборніку ў 1869 годзе, а таксама у нас пабывалі вядомыя фатографы тридцатых, сороковых гадоў мінулага стагоддзя. Юзеф Шыманчык, фатограф з Косава, які зрабіў значны ўклад у летапіс Палесся, у 30-е гады 20-го стагоддзя ездзіў на веласіпедзе па палескіх вёсках і здымаў для душы. Ён фіксаваў не толькі прыгажосць тых мясцін, дзе бываў, але і паказваў прозу жыцця, і часта вельмі беднага. У 1937 годзе ён зрабіў шэраг фотаздымкаў жыцця і быту жыхароў нашай вёскі Спараўцоў. Негатывы аўтар захаваў да нашага часу. А ў 1999 годзе ён зноў наведаў нашу вёску і прэзентаваў серыю фотаздымкаў аб нашых мясцовых жыхарах нашаму цэнтру культуры і адпачынку. Угледзьцеся ў твары нашых землякоў, іх постаці, і вы пагодзіцеся з намі, што іх адкрыты позірк, усмешлівыя вочы, пастава выяўляюць годнасць і незалежнасць. Здаецца, што гэта пра іх, нашых землякоў, Якуб Колас сказаў: «Хоць мужык, а гонар маю». Амерыканка Луіза Арнер Бойд у 30-е гады 20-го стагоддзя адкрыла ўсяму свету наша Палессе. У 1937 годзе ў Нью-Йорку яна прадставіла свой фотаальбом «Палессе Луізы Бойд», які стаў вынікам яго экспедыцыі па Палесе ў 34 годзе, дзе яна паказала жыццё палешукоў тых часоў. На адным са здымкаў зафіксаваны нашы рыбакі на возеры Спораўска. Дарэчы, вы можаце самі адзначыць, што якасць фотаздымкаў Юзефа Шыманчыка нашмат лепшая. Вось, і менавіта на творы вось гэтых вядомых вандроўнікаў мы спасылаліся, калі стваралі наш музей і праводзілі даследаванне гісторыі нашай вёскі, гісторыі рыбалоўнага промыслу. У нашай вёсцы вывучалі рыбалоўныя снасці. Калі мы пачалі збіраць экспанаты для ствараемага музея, аднавяскоўцы не толькі дзяліліся з намі рарытэтамі, але і спяшаліся яшчэ расказаць, падзяліцца сваімі ўспамінамі пра традыцыі рыбалоўства. Быццам яны баяліся, што калі не раскажуць нам, дык гэтыя гісторыі знікнуць назаўсёды. З людской памяці, быццам іх ніколі і не было. Таму мы ўзялі на сабе адказнасць за даследаванне гісторыі рыбалоўнага промыслу ў нашай вёсцы і апісанне яго сакрэтаў, якія перадаваліся спараўцамі з пакалення ў пакаленне. Нам удалося сабраць інфармацыю пра 16 рыбалоўных снасцей і традыцыі рыбнай лоўлі ў вёсцы Спорава, якімі мясцовыя жыхары карысталіся апошнія 150 гадоў. Даследаваўшы механізмы і спосабы дзеяння рыбалоўных снасцей, мы зрабілі для музея макеты. Гэта былі паменшаныя копіі найбольш цікавых рыбалоўных снасцей, якія не ўдалося знайсці або аднавіць. Вось. І мы іх стварылі для нагляднай дэманстрацыі таго, як яны працуюць. Гэта дазволіла вось гэтыя макеты. Гэта паменшаныя копіі. Вельмі зручна імі карыстацца. Мы вось ездзім на розныя форумы, канферэнцыі, збіраем гэта ўсё ў чемадан, возім і паказваем людзям, як працавалі рыбацкія снасці нашых продкаў. Вельмі зручна. Вось. Гэта дазволіла зрабіць нам свой уклад у пашырэнне экспазіцыі нашага музея. Вось. Ну, яшчэ работа ініцыятыўнай групы па стварэнню музея была прысвечана вывучэнню сваёй малой радзімы, багатай яе самабытнай культуры і гістарычнай спадчыны. Сабраную і апрацаваную інфармацыю мы выкарыстоўваем пры правядзенні экскурсій для наведвальнікаў нашага зноў створанага музея «Спораўскі карась». Знаёмім іх з асаблівасцямі рыбалкі нашай вёскі. Падчас стварэння музея мы праводзілі работу з мясцовымі жыхарамі па даследаванні відавога саставу рыб возера Спораўскае. Для гэтай мэты мы стварылі фотоальбом рыб, характэрных для нашай мясцовасці. І калі сустракаліся са старажыламі вёскі, то удакладнялі ў іх мясцовыя назвы, памеры найбольшых экземпляраў рыб, якія былі вылаўлены ў нашым возеры. У выніку для музея быў створаны стэнд «Рыбнае царства Беларусі», на якім можна ўбачыць віды рыб, якія наогул водзяцца ў Беларусі, і у 31 від рыб, якія сустракаюцца ў нашым возеры. Майстры з нашай вёскі, ой, выбачайце, для экспазіцыі музея пабудавалі сапраўдную рыбалавецкую лодку, а дакладней яе шасціметровы макет, бо сапраўдная лодка дасягае 12 метраў даўжыню, і яна проста не памясцілася бы ў нашым музеі. І наогул, да, нават такую шасціметровую лодку прыйшлося будаваць унутры музея, таму што ні праз дзверы, ні праз окна яе даставіць было б немагчыма, поэтому Праз вокны занеслі доскі, і ўжо майстры працавалі ў самім музеі. Не украдут всё. Да, ну, да, так у нас еще и секрет конкретно нашей споровской лодки есть. То есть у нас традиция не только в рыбных снастях и традиции рыбной ловли своей споровской, так еще и строительство лодки особенно. Вот. Электрычнасці і халадзільніка ў той час не было, і магчымасці захаваць вылаўленую рыбу у запас, замарозіўшы яе, у спараўцоў не было. Таму яны захоўвалі рыбу даступнымі для іх тады спосабамі, салілі і сушылі ў печы на саломе. Дакладны час узнікнення гэтай традыцыі ў нашай мясцовасці, у вёсцы Спорава, яго ваколіцах, не вызначаны, але можна сцвярджаць, што сушылі рыбу, гатавалі стравы на аснове гэтай сушанай рыбы ў печы ўжо ў канцы 17, пачатку 18 стагоддзя. 4 верасня 2019 года на паседжанні Беларускай рэспубліканскай навуковай метадычнай рады па пытаннях гісторыка-культурнай спадчыны пры Міністэрстве культуры Беларусі было прынята рашэнне аб наданні статусу гісторыка-культурнай каштоўнасці традыцыі гатавання рыбы, сушанай печы на саломе, і страў на яе аснове. Жыхары нашай вёскі зрабілі для афармлення экспазіцыі таксама сапраўдную печ, у натуральную велічыню, з кірпічу, всё як палагаецца. Менавіта ў такіх нашы продкі раней сушылі рыбу, пяклі хлеб і гатавалі ежу як у самой печы, так і на пліце. Акрамя таго, печ яшчэ і абагравала хату, а на печы па вечарам любілі збірацца дзеці. Там дарослыя выкладвалі вопратку верхнюю, кажухі, валёнкі, каб яны прасыхалі за ноч. І ў такім мяккім і цёплым месцы збіраліся дзеці, бо ні інтэрнэту не было, ні тэлефонаў і ніякіх разваг у дзяцей не было. Яны збіраліся, просто расказвалі якісьці страшылкі адзін аднаму. Яшчэ нашы продкі прыдумалі іншы спосаб, як захоўваць рыбу як мага далей свежай. На слайдзе просто саж, у які запускалася рыба, і вось тут, дзе дзірачка, тут былі такая яшчэ накрывачка, яна згубілася, на жаль. Вось, а я раскажу пра іншы спосаб. Яны капалі зямлянкі, нашы продкі, запаўнялі зімой іх льдзінамі з возера і зверху закрывалі саломай і сенам, якія дрэнна праводзяць цяпло. І так в так званых лядоўнях рыба захоўвалася дастаткова доўга. Лёд не раставаў нават да самага лета. Рыбу з нашага Спораўскага возера дастаўлялі нават у Варшаву. У музеі створаны наступныя экспазіцыі: рыбацкая спадчына спараўцоў, рыбная кухня спараўцоў, рыба, грошы, тавар, посуд родам з СССР, спараўцы на ўсе рукі майстры, спораўская куханька. Музей стаў стартавай пляцоўкай для дзеяння, у тым ліку і вядзення новых форм работы. Мы стварылі выязную мабільную экспазіцыю ў фармаце музею чамадане і актыўна ўдзельнічаем у рабоце раённых канферэнцый аддзела адукацыі, рэспубліканскіх экалагічных фестывалях «Спораўскія сенакосы», якія праводзяцца ў нас штогод, у абласных фестывалі гумару «Спораўскія жарты», якія адбываюцца менавіта ў нашай вёсцы адзін раз у 3 гады. Вось такая мабільная экспазіцыя. Пасля афіцыйна адкрыцця музея мы напісалі аб гэтай падзеі ў настаўніцкую газету. І школу наведалі супрацоўнікі газеты і выдавецкага дома «Педагагічная прэса» ў рамках прэс-тур па Брэшчыне. Зрабілі фотаздымкі экспазіцыі музея і надрукавалі наш артыкул «Спораўскія карасі». Тэлеканал «Беларусь-1» зняў сюжэт аб нашым музеі для праграмы «Маршрут пабудаваны». У верасні 23 года журналісты тэлеканалу СТВ Бай здымалі сюжэт аб нашым музеі для праграмы «Зямля памяці». Включите, пожалуйста, видео. Чего? И чесночком пахнет. Все, берем корреспондента. Всего 15 километров от заказника, и вы в агрогородке Спорово. Здесь отдельное полесское государство. Гостей встречают рыбным караваном и шутками-прибаутками. Так что будет весело и очень вкусно. Не переключайтесь. Гуси-лебеди. Споровское озеро, что кристалл, сокровище заказника. Кормилица и колыбель для местных жителей. Испокон веков здесь ходили на теплую охоту и жили за счет рыбы. И сегодня гости не уезжают без трофеев. Клюет как надо. Прихватите удочку. Споровці казали, що раніше було наше озеро море. По ньому ходили кораблі і купці, все время спорили за гавань. Поэтому отсюда и спорная. Другая легенда говорит, что раньше были тут такие просто островки, пригодные практически для жизни. И туди відсилали людей, які були несогласні з уладою і з цим спорилися. А если вот доследчики говорят о том, что раньше спорами называли славян. И вот между Споровым и Ивацевичами шла этничная ножа. С одной стороны еще жили возле Ивацевича балты, а уже вот со Спорова начиналось поселение славян. Но, а як было на самом деле, на правде, никто не знает. Жизнь на болоте закалила характер. У каждого споровца за озером был свой кусочек земли и огороды. На мелиорации перевозили на лодках даже коров и лошадей. Но спасал позитив. Неспроста колоритное местечко стало столицей юмора на Брещине. В этом году прошел 8-й фестиваль с размахом и до слез. И если вы хотите, чтобы вас встретили молую перченую да рыбку сушеную, коли ласка. Їхав в командировку Споровець, поселився в Мінську, там, в гостиницю з Автюковцем. Сіли їсти той Автюковець сало, їсть курочку, ковбасу, день, два, другий, третій, так, а наш все тою рибину гризе. Він питає, а що, Спорові, бідний такий люди, що ти мог з собою нормально поїсти взяти? Він каже, ти що, ти знаєш, риба, яка полезна? Вона, що це ж фосфор? Ну, той каже, давай поміняємося. Помінялися, Споровець голодухи все поз'їдав, бороду витяг, сидить довольний. Автюковець гриз, половину зрозумів, слухай, він мене обманув, каже, бачиш, половинку з'їв, а вже порозумів. Фанатов традиции ожидает невероятный улов в эколого-этнографическом музее «Споровский карась». Он находится в местной школе и в очередной раз доказывает, что больно выдумку хитра. 150 лет назад, когда не было вдохновляющих роликов в интернете, полишуки умудрялись из природных материалов создавать снасти, да так, чтобы, сидя дома, получать свеженькую рыбку. Настолка, рыжовка, клоуня вырша, арузялова – настоящее чудо мысли, гроза хендмейда. В моих руках зимний вариант удочки вот такая вот мормышка. В те времена не было лески, поэтому использовали конский волос. А к нему крепили небольшой кусочек металла, лесинг. И нужно было постоянно ходить, чтобы она блестела и приманивала хищника, окуньков и щуку. Вот гэта макет цікавай рыбалоўнай прылады «Бэмпер». Ён у даўжыну сапраўдны мог дасягаць 20-30 метраў. Плыве рыбка, упіраецца ў гэтую сетку, у крыло, адчувае небяспеку і ад небяспекі інстынкт самазахавання загадвае ёй плесці на глыбіню, там будзе яе спасенне. І вось куды гэтая рыбка плыве, пападае якраз у пастку. Больш яна выбрацца адтуль не можа. Ловим удачу за хвост. Окуньки, караси, золотые да серебряные, карп, красноперка, вьюн, стерлядь, толстолобик. Споровское озеро и Ятельда щедрые на рыбу. В былые времена лодки достигали 10-12 метров, в них размещались рыболовные бригады. Добыча на Споровском озере достигала тонны, а на Черном – 30. Тогда все богатство отгружали двое суток. Плетение сетей было отдельным видом рукоделия. На кусочки дерева наматывали нитку, каждую петельку провязывали с помощью челнока, вылыца и плели сетыще 2-3 месяца. Ювелирно, не то слово. Сверху прымацоўваліся паплаўкі, якія ў той час рабілі з бяросты або, вы бачыце, нават драўляныя. А зараз ужо спарабцы навучыліся адліваць такія лісткі самі і робяць іх Полное погружение. Более 1000 экспонатов передают быт и жизнь рыбацкой деревни. Окна музея как тропинки в прошлое. Их оформили по снимкам известного фотографа Юсуфа Шуманчика, который в 20-30-е годы прошлого века запечатлел споровский колорит. У 19 стагоддзі нашу вёску наведаў яшчэ адзін вядомы вандроўнік 19 стагоддзя Фёдор Васильевич Ставрович. Вёска складалася ўсяго з адной вуліцы, у состав якой уваходзіла ўсяго толькі 55 дзяроў. Вось, ну, якія былі настолькі худыя, што зараз, мабыць, і сабакі выглядаць более такими догледжанными. К полишукам всегда приезжали за Всё, аппетитной спасибо. рыбкой, а не по На базе музея працуе гурток по об'єднанню по інтересам скарбу родного краю. Ну и я заканчиваю свое выступление. Хочу запросить всех желающих наведать наш музей. Поверьте, калі вы ведаеце, зараз нераст, і рыбу зараз лавіць забаронена. Ну, гэта раней былі. Всё, дзякуй за увагу. Дзякуй, дзякуй, Валентина Ивановна. Гэта магчыма, вось такі момант запрасіць і прыехаць туды на, да, і убачыць, і тады можа што-нибудь і атрымаецца. Дзякуем. Калі ласка, Виктор Елисеевич Бунта. Відзаўскі дзяржаўны каледж, выкарыстанне ваенна-гістарычных інтэрнэт-рэсурсаў у школьным краязнаўстве. Калі ласка. Значит, добрый день, шаноўныя калегі. Так. Знаете, мусіць, адно з галоўных адрозненняў нас, цяперашніх краязнаўцаў, ад краязнаўцаў 70-х, 80-х гадоў, тое, што яны рэальна ездзілі па сапраўдным архівам. Вот. На вялікі жаль, значит, мы зараз часцей за ўсё абмежаваныя вот архівамі электроннымі, вот, і таму моя тэма будзе, значит, прысвечана именно, скажем так, так военно-гістарычным рэсурсам. Так, ну, лічу сваім таким вот, ну, некаторым дасягненнем тое, што мне ўдалося вот, з цяжкасцю, не адразу, але ўсё, ну, да гэтай работы вот, прыцягнуць все-таки сваіх навучэнцаў. Справа, конечно, вельмі карысная. Вот. Ну і я вот гляжу по тым хлопцам, вот, по тым дзяўчатам, якія мне дастаткова доўгі час дапамагаюць, дзеткі ў гэтым плане гістарычным растуць і вельмі шмат чаго пачынаюць разумець. Так, ну, па-першае, значит, калі казаць пра ваенна-гістарычныя рэсурсы, ну, конечно, самае галоўнае — гэта партал «Памяць народа». Усе, здаецца, аб ім ведаюць, так добра ўсе яго ведаюць, вот, але все-таки к яму ёсць некаторыя прэтэнзіі. Самая першая галоўная прэтэнзія — гэта тое, што тут вельмі дрэнна наладжаны пошук. Вось, і таму, калі вы працуеце з гэтым рэсурсам, трэба быць гатовым к многім такім дастаткова непрыемным рэчам. Значит, першае, цяжка працуе пошук, раз. Вот, калі выкідваюць тысячы вот дакументаў, трэба паспрабаваць у іх разабрацца, гэта нялёгка. Так, і другая вельмі сур'ёзна такая прэтэнзія заключаецца ў вялікай колькасці памылак. І гэтыя памылкі як пачыналіся як у часы вайны, вот, так і працягнуліся вот, яшчэ і да нашых дзён. Часта памыляюцца і самыя аўтары, значит, гэтага сайту. Так, значит, а акрамя, часцей за ўсё, конечно, карыстаемся для пошука по конкретным подразделениям, по сваім мясцінам. Вот, але я хочу сказать, что вельмі неблагія подборка документаў тычыцца і так званых военных операций. Значит, знаходзіце операцию, вот, пробиваете, вот, и там даволі шмат і такого цікавага, вот именно такого вот непасрэднага баявога матэрыялу. Так, далей что? Ну і вось калі казаць пра памылкі, вот, значит, мы составили такую даволі дастаткова цікавую базу ураджэнцаў Брацлаўскага района, якія былі ўзнагароджаны баявымі ордэнамі. І вось сустракаю, ну, значит, нашага земляка, вот, храбры кулямётчык, ордэн Чырвонай Зоркі ўзнагароджаны, імя Юзех і прозвішча Башкірскі. У брацлаўскага хлопца прозвішча Башкірскі. Вось. Дарэчы, і якраз вот кажу, значит, кажу пра, вот, пра цярпенне. Значит, кожнаму бойцу, вот асабліва калі он там трапіў, ага, дзякую. Вот, калі он трапіў у гэтую, ну, значит, базу, у яго ёсць там персанальная старонка, пачынаю шукаць, значит, пачынаю шукаць вот гэтага таварыша. Так, оказывается, у другім документе уже Башекирский. Вот, и в конце концов, ведаеце, хто атрымаўся? Брат деда майго суседа. Вот, прозвішча яго Басікірскі. Вот, далей што, але, так, але прычыну я знайшоў вось якую. Пачаў, ну, пану пачаў вывучаць яго картатэку, непісьменны. Вот, і хутчэй за ўсё сапелявы. Вот, як сказаў, вот, а фронтовой, вот, а полковы писарь его так вот и записал. И вось, вот, брацлаўскі Басякірскі ператварыўся ў Башкірскага. Так. Значит, дастаткова часто у нас сустракаецца такая вельмі такая годная катэгорыя, як герой Советского Союза. Пажадана, конечно, якая вот яго падрабязная біяграфія. Значит, шаноўныя калегі, значит, майце ва ўвазе, ёсць выдатны сайт, які называется «Герой краіны», «Герой страны». Лепшых Лепшай інфармацыі ў адной месцы по героям Советского Союза, полным кавалерам ордэна Славы, героям сацыялістычнай вот працы я не знаходзіў. Так, вельмі так, ну, скажем так, грунтоўна падышлі аўтары гэтага сайта. Вось, і скажу вам шчыра, зайшлі на гэты сайт, паглядзелі, больш можаце не шукаць. Калі ў яго, канешне, няма такіх вот людзей, якія прысвяцілі яму асобны сайт. Так, далей што? Знайшоў такі вельмі цікавы сайт, які называется «Мілітэра, военная літаратура». Обалденный сайт. Вельмі шмат інфармацыі. Так і журналы баявых дзеянняў, і плакаты, і фоты, і меморы, так вот, і мемуары, асабліва мемуары. Ведаеце, ёсць мемуары, хоць дастаткова хутка вот ішлі баі у нас вот на тэрыторыі вот, ну, Беларусі, але у пошук уводзіце назву свайго горада, вот, назву свайго паселішча, ведаеце, убіў Браслаў, і гэты сайт не выкінуў 19 спасылак. Вот, і прытым некаторыя спасылкі былі, ну, ведаеце, дастаткова інфарматыўнымі і цікавымі, і маглі нават так, і некаторыя падказалі нават тэму даследчай працы чаргу. Так, і вось на базе ўсяго гэтага багацця, значит, што нам удалося, скажем так, кажучы на рускай мове, наваять. Так, у нас ёсць у такой краязнаўстве, у ваеннай гісторыі Беларусі ёсць одна пакрыўджаная катэгорыя, гэта лётчыкі. Вось, калі пехацінцы, калі танкісты маглі атрымаць званне Героя Саюза за адзін бой, за адзін нейкі ўчынак, то лётчыкам, як правіла, давалі гэтае званне ці за колькасць баявых вылетаў, вот, ці за колькасць збітых самалётаў. Вот, і таму, вось, напрыклад, я адчыняю сваю брасаўскую памяць, вот, кнігу «Памяць», і ведаеце, а там вот літаральна там колькі, чацвёртая частачка старонкі вот прысвечаная лётчыкам. Чацвёртая частачка. Далей, што па ўсім гэтым сайтам, значит, нам удалося, ну, знайсці работы на 39 лістоў уборыстага тэксту. То есть лётчыкам, якія ваявалі на тэрыторыі Брацлаўскага района. Так, ну, значит, па-першае, ваяваў, ну, ваяваў, значит, першы, ну, знішчальны авіяцыйны корпус, гэта раз. Так, і яшчэ ёсць адзін такі, ну, цікавы, ну, моментик. Значит, шаноўнае спадарства, ёсць дастаткова шмат яшчэ і замежных гістарычных, военно-гістарычных ресурсаў, вот, якія прысвечаны, ну, значит, нямецкім, ну, подразделениям. Значит, подказываю, ёсць такі неблагі сайт Цент, не сайт, а браузер, прошу прабачэння. Это гэта хром, які можа перакладаць. Вось, калі адчыняеш, ну, калі адчыняеш замежны ресурс, вот, ён аўтаматычна пачынае вот, ну, перакладаць. І вось калі мы пісалі працу, прысвечаную савецкім лётчыкам, то аказалася, што ім супрацьстаяла нямецкая знішчальная авіяцыйная эскадра «Грунхерц», вот, да, «Зялёнае сэрца». Вось, калі самы эфектыўны, самы, ну, скажем так, найбольш колькасць савецкіх самалётаў збіла 52-я знішчальная нямецкая вот эскадра, то гэта была самая эфектыўная. Вот, збіла не намного менш савецкіх самалётаў, але па сукупнасці страчаных, вот, ну, страчаных і збітых, она все-таки знаходзіцца на першым месцы. Вось, далее, так, далей, наступны праект. Значит, вось ёсць такая вот рэч — электронныя кніжкі. Звярніце увагу, калі ласка, калі зацікавіцеся, значит, гісторыяй военной авиации, вот, якая дзейнічала, значит, у ваших краях, ёсць выдатнейшая кніжка «Все асы Сталина». Гэта яе электронны варыянт. Так, значит, кожнаму лётчыку тут адпавядае асу, які збіў больш за 5 самалётаў. Значит, ёсць свая адпаведная староначка, і вось калі вот прыгледзецца, вот бачна, вот, так, там 16.07.44 года Зібараў Василий Михайлович збіў самалёт над возером Дрывяты. Наше Брасовское озеро. Наш герой Советского Союза, мы лічым, что наш. Так, далей. Значит, вельмі такі аб'ёмны праект. Вот у нас, я, вот яшчэ не скончаны. Вот яшчэ не скончаныя. Працавалі мы, ну, працуем уже амаль што вот цэлы год. Значит, выхадцы з Браслаўскага раёна узнагароджаны баявымі ордэнамі СССР за подзвігі ў часы Вялікай Айчыннай вайны. Ну, в принципе, давно уже краязнаўчай вот працы уже, здаецца, многія рэчы ведаеш, але накапалі такіх рэчаў, вот, что, ведаеце, сам у захапленні. Так, вельмі цікавая, знайшлі такую вельмі цікавую катэгорыю сваіх землякоў, якія пакінулі Браслаўшчыну, ну, гэта заходняя Беларусь, і пайшлі, так, уступілі ў Чырвоную армію і разам з ёю ў 20-м годзе, значыць, ёю сышлі. Ось. Далей што? Палкоўнікі, падпалкоўнікі, маёры з дастаткова такімі высокімі пасадамі. Вот. Далей што? Як правіла, значыць, браслаўчан у Чырвоную армію бралі ў 44 годзе, да вышэй, чым старэйшы лейтенант, старшына, даслужыцца вот не маглі, вот, а тут цэлыя палкоўнікі, притом з цэлым іканастасам вот узнагарод, і вельмі цікавыя, вот, вельмі цікавыя асобы. Знайшлі нават аднаго таварыша, які быў, дваіх таварышаў, якія былі прадстаўлены к званню Героя Советского Союза. Аднаму не далі за тое, што выратаваў пераправу праз раку Одар у час Берлінскай аперацыі. Вот, пакрыўдзіўся. Вось, вельмі моцна, вот, браслаўскіх крыўдзілі. Вось. Але потым адзін такі істотны моментик узяў, пагартаў, пагартаў, вот, і ён быў не адзін, іх там было где-то, ну, 10 каля 40, вот, і ўсім скінулі, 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 ну, где-то на ступеньку, на две ніжэй. Вот, але все-таки знайшоў яшчэ аднаго, вот, кулямётчык, загінуў у баі, вот, але, значит, частка адышла, вот, і ён застаўся на полі боя і таму быў прызнаны знікшым без вестак, пропавшим без вести. Вот, у баі ён сапраўды вот реально здзейсніў подзвіг, вот, ён так, ну, хутчэй за ўсё, начальство палічыла: раз пропаў без вестак, значит, героем Советского Союза быть не можа. Так, далей. Далей, значит, прайшліся по гэтаму сайту «Героі войны», вот, і калі афіцыйна лічыцца, вот, за вызваленне Браслава 4 чалавека былі ўзнагароджаны, мы знайшлі яшчэ 8. Вот, а там, где у, так, ну, вось, напрыклад, два танкіста, значит, было упомянуто, так, было упомянуто, что проявил героизм при вызволении Браслава, при вызволении, есть такі поселок, городский поселок Видзы. Ну, мы лічым, что это все-таки наш герой Советского Союза. Так, далей. І вось з гэтых праектаў выцякае, як правіла, выцякаюць новыя праекты. Значит, мы звярнулі ўвагу, што у аднаго нашага браслаўчаніна два ордэна трэцяй славы трэцяй ступені і адзін орден другой ступені. То есть узнікла памылка. Калі ўзнагародзілі тры раза, значит, павінен быў быць поўным кавалерам ордэна славы. Вот, а гэты поўныя кавалеры ордэна славы, яны прыраўніваюцца к герою Советского Союза. То есть герой Советского Союза ў рассрочку. Так, падышоў, так, патэлефанаваў я ў Міністэрства обороны. Краязнаўцы нахабныя людзі. Вось, мяне вот, не послали, уважліва выслухали, зразумелі. Вот, справа ў тым, што есть такія, оказывается, да, вот такая ситуация, яна ў тыя часы па пэўным прычынам вот, была дастаткова частая, і ёсць, так, і у адносінах да іх пачынаюцца такія працэсы, якія называюцца перенаграждение на русском языке. Вось. Да, дарэчы, так сказали, што гэта ініцыятыва павінна быць знізу. Значит, пайшоў да раённага военкома, вот, быў ім зразуметы. Вот, ну і вот зараз пайшла нас папера, значит, на Міністэрства обороны Беларусі. Вось, ну і сказали, ляжа на стол самому Владимиру Владимировичу Путину. Апошні подпіс павінен быць за ім. Вот, ну, спадзяёмся, ну, спадзяёмся. Значит, усяго беларусаў 448 герояў Советского Союза, а поўных кавалераў толькі 71. Вот, можа з'явіцца і 72, вот, браслаўскі. Так, вельмі цікавая катэгорыя — поўныя кавалеры ордэна Славы, якія вызвалялі Брасаўскі раён, вот, і былі ўзнагароджаны адным з гэтых ордэнаў за вызваленне Брасаўскага раёна. Такіх набралася 10, дарэчы, таварышы вельмі цікавыя. Так, яшчэ одна такая цікавая рэч, якую вот можна краязнаўцу раскапаць. Мемуары салдат вермахта, якія ваявалі на тэрыторыі нашых раёнаў. Так, знайшоў дзве кніжкі. В смертельном бою артылерыст, вот, ваяваў у Браславе, і яшчэ. Вот, моладзі гэта даволі лёгка тлумачыць. Значит, аўтар кніжкі «Тигры в грязи» Отто Кариус займае другое месца па колькасці падбітых танкаў у часы Другой сусветнай вайны. Ваяваў, вот, ваяваў у Браславе, і, здаецца, дзве главы прысвечаны именно, так, именно яго баям у Браславе. Так, і што цікавага, значит, ён якраз удзельнічаў у тым баі, у час якога загінуў адзін з нашых сапраўдных герояў Советского Союза. Вот, читаю описание подвига героя Советского Союза, вот, адчыняю нямецкую кніжку, вот, и оказывается, вот, и он у падрабязных цих описывае гэты же самы бой. Вельмі цікава. Так, далей што? Не бойцеся нейкага крымінала. Значит, хлопцы пішуць абсалютна, так, ну, скажем так, вменяемо, вот, кажучы вот, на русской мове. Вот, и, ну, все-таки, ну, видите, проиграли. Вот, им же трэба ну, свой проигрыш нейкім чынам, ну, значит, вот, ну, растлумачыць. То есть абсолютно объективно вот эти немецкие авторы писали. Так, ой, люблю гэты здымак. Так, значит, калі складалі базу по герою, ну, по землякам, якія былі ўзнагароджаны баявымі ўзнагародамі, значит, за тысячу этих самых карток трэба было составить. Один, конечно, я б гэта ни ў коем разе вот не поднял. Вот, але хочу сказать наступнае. Ведаеце, у нас выдатныя дзеці сустракаюцца, скажем так. Вот. Люди, якія все-таки адгукваюцца, вот. Бачыце, цёмна. Я працую ў коледжы, усе гэты люди, так, усе гэтыя хлопцы і дзяўчаты, значит, жывуць у, вот, значит, в общежитии, вот, у свой вольны час, значит, приходили, вот, приходили, сядзелі, писали, некаторые падыходзілі, казалі: «Не, Виктор Алексеевич, не цікава, не трымаў, не трымаў, не крыўдзіўся», вот, але все-таки, ну, чалавек 10-12, такая вот групка, ну, засталася, якая этот проект, вот, и, вот, і зрабіла. Так, вялікі дзякуй за увагу. Я хочу сказать, что все-таки. Так, и апошняе, вот что хочу сказать, ледзьве не забыўся. Ну, без паперкі читаю, не чапіцеся. Ну, так, апошняе, что хочу сказать. Дзеткі, калі зацікавяцца, яны могуць рабіць работу, вось, але іх патрэбна навучыць. Іх патрэбна навучыць, даць ім методыку, далей што улічыць розныя дробязі, далей што не даваць ім вельмі цяжкія, складаныя заданні, так, уся вот так, асабліва на першым этапе, пакуль яны яшчэ не ўцягнуліся, даваць что-нибудь такое вот простенькое, з часам яны ўцягваюцца, так, далей што і так растуць, вот, ну, скажем так, у сваіх навыках. Ну і потым, ведаеце, некалькі выпадкаў было, што здзіўлялі нават мяне, накапывалі такога, ну, што нават іх кіраўніку, да, вот, ну, кажу: «Да не можа быць, не можа быць», оказывается. Ну, дзякую за увагу. Алексеевич, цудоўна, конечно, конечно, усіх трэба вучыць, а дзяцей асабліва, асабліва. Дзякуем. Гэта радуе. У нас засталіся два выступленні. Запрашаем Гацко Ягора Владимировича, метадыста Гродзенскага абласнога цэнтра турызму і краязнаўства. І тэма «Мікрагісторыя горада Гродна, уключаючы і цэнтр». Калі ласка. Добры дзень, паважаныя калегі. Тэма майго выступлення — навуковая работа нашага цэнтра ў сферы мікрагісторыі горада Гродна. Справа тым, што Тэрміналогія мікрагісторыі з'явілася ў 70-х годах мінулого стагоддзя. Калі коротка, гэта абазначае такі кірунак навуковай працы, які даследуе, можа даследаваць як асобны горад, так асобную вуліцу, асобны будынак, асобны установу. Ну, калі коротка, гэта, можна сказаць, гісторыя малого чалавека. Наша гістарыяграфія айчына, яна, праўда, не вельмі на сённяшні дзень папулярна мікрагісторыя, але тым не менш пытаемся, ну, у тым ліку у асобе нашага цэнтра, асобе нашых супрацоўнікаў, даследаваць менавіта мікрагісторыю нашага горада. Паколькі наша установства знаходзіцца пакуль што яшчэ у гістарычным такім будынку зялёнага колера 19 стагоддзя, улетку 20-го года мы рабілі там внутры рамонты нашай турбазы і выкрылі у пакою нумар 2 пад савецкай тункоўкай такую даволі прыгожую сцену арыгінальную, дзе было замуравана бакавы уваход. Дадзеная сцена, можна сказаць, стала каталізатарам даследавання і адказа на пытанне, што было ў гэтым будынку да нас, сучаснікаў, што было ў гэтым будынку да нашай установы. Потому что наша установа, ну, налічвае зараз пакуль што толькі 70 гадоў, і яна як бы была не першая. Всё пачалося з пошукаў дакументаў у архіўных установах нашага горада. У нас іх тры, Боженька Тройцу любіць. Ось, першая установа — гэта Нацыянальны гістарычны архіў Беларусі ў горадзе Гродно. Там захоўваецца вельмі вялікі пласт дакументаў, пачынаючы ад 18 стагоддзя, скончваючы 1944 годам. Там можна знайсці дакументы не толькі па гісторыі нашага горада, але і па гісторыі асобных населеных пунктаў Гродзенскай, сучаснай Берасцейскай обласці, у тым ліку горада Бярэсце, ён жа Брэст. Даследаваліся тут тым ліку такія вось тоўстыя справы, як вы бачыце на экране, якія вельмі цяжка чытаць сидзячы, приходится вставаць, па 4000 лістоў бывала. Другая архіўная установа месціцца на Дзяржынскага 84, Дзяржаўны архіў Гродзенскай обласці. Там знаходзяцца дакументы па гісторыі горада Гродна не толькі што міжваеннага перыяда 20-30 года, часоў першай савецкай улады 39-41 год, часоў нямецкія дакументы часоў Другой сусветнай вайны і пасляваенны савецкі перыяд. Трэці архіў — гэта так званы параархіў, Дзяржаўны архіў грамадскіх аб'яднанняў Гродзенскай обласці. Там менавіта шукаліся дакументы па гісторыі нашай установы, якія месціліся ў нашым будынку, пра наш будынак менавіта перыяда 39 працяжных 41 года. Ну, як стары у нас назвалі першыя саветы, першая савецкая ўлада на тэрыторыі Западнай Беларусі. Было выяўлена вельмі шмат, па-першае, планаў горада Гродно падчас канца 18 стагоддзя па сярэдзіну 20 стагоддзя. Было знята лічбавыя копіі, ну, некаторыя планы тут, бачыце, прадстаўлены. І тут можна нажаць, чтоб лазер быў? Не, не можна. Ой. Ну, калі тут, правда, не бачна, один план ёсць, вот тут вот, вельмі дрэнна наш будынак абазначаны, план 1905 года района нашего города. Ось, было выкрыта, што ў храналагічным перыядзе ў нашым будынку месціліся наступныя установы: пры Расійскай імперіі прытулак Гродзенскае дабрачыннае таварыства. Да ўступлення нямецкіх войскаў у горадзе Гродно першай сусветнай войны, верагодна, там займаў наш будыначак, наш дом першы георгіеўскі шпіталь рускай імператарскай арміі. Пры немцах там хутчэй за ўсё быў дом дабрачыннага таварыства. Ну, у міжваенны перыяд там месцілася Гродзенская дзяржаўная прафесійная жаночая школа. Это аналаг сённяшняга профтехучилища, дзе дзяўчынкі вучыліся шыць бялізну, капялюшы, панчохі і мелі права пасля выпуска этой школы открываць уласную майстэрню. Таксама былі знойдзены некаторыя фотаздымкі 19 і 20 гадоў. Я уже тут прэзентацыю не ставіў, тому что часу мало, что называется. Што было ў будынку ў двух нямецкіх акупацыяў і ў першую савецкую ўладу, невядома, на жаль. Я схіляюся, што займала нейкая установа сацыяльнай апекі. Пасля вайны яго займаў до 60-го года дзецкі дом нумар 1, дзіцячы дом нумар 1 школьны, ну і з 60-го года по 2025 год будзе займаць наша установа адукацыі, цэнтр турызму і краязнаўства. Акрамя таго, выпадкова літаральна у нас в жніўні 23-го года наша управленне адукацыі Гродзенскага аблвыканкама вельмі было незадаволена, што чардак нашага будынка вельмі такой не вельмі хорошым стане знаходіцца, таму наказала прыбрацца там. Мы прыбраліся і знайшлі наша прыбіральшчыца такую вось железную шыльду міжваеннага перыяда. Дадзена шыльда стала таксама каталізатарам, каб взять з навучэнцамі аб'яднання па інтарэсам археалогіі, взять звычайнае сіта, взять рыдлёвачкі, вёдра і метадычна перакопваць наше гарышча. Справа ў тым, што наша гарышча, наш чардак, ён пакрыт слоем песку 10 сантиметраў. Метадычна прапесочвалі, што называецца, і знайшлі вельмі шмат прадметаў быта з гісторыі горада Гродна. Там уверсе можаце пабачыць крышачку ад абуткавага крема. Вверху справа это этикетка папяровая от той самой кондитерской фабрики Софера города Гродно, пачатку 20-го стагоддзя. Я, дарэчы, не ведаў, што у нас было такое прадпрыемства. Нізе гузік ад служачага паштова-тэлеграфнай службы гербам Расійскай імперыі, карабок такі запалак і медальён Святой Варвары. Ну и астатнія такія прадметы быта, аптэчныя всякие этикетки, старонкі з прадметаў па чыстапісанню і гэтак далей. Ну і ў выніку было апублікавана 7 артыкулаў, апрабаваны яны у канферэнцыях нашых высшых вучэбных установаў. Ось. Ну і, в прынцыпе, у мяне, напэўна, і ўсё. Пастараўся кратенька. Калі, можа, ёсць пытанні, задавайце, калі не, то не. Все, нас собираются усилять. А зараз, мабыць, там у вас ідзе ремонт? Что-то, ну, не, нет, конечно. Застанецца, Маловероятно. історико-культурнай Ну, каштоўнасці. не, яна не прызнана, наш домик, історико-культурнай Ну, каштоўнасцю. да. Потому что прызнаць аб'ект стары ў нашай краіне історико-культурнай каштоўнасцю прасцей на месяц летаць, чым прызнаць. Так, дзякую, дзякую, Егор Владимирович. Вось і так можна гадамі не лезці на гарышча, а потым вот час патрабаваў нейкі там ремонт, і знайсці шмат цікавага можна, і гісторыю раскапаць гэтага месца. Так, і мы запрашаем Кухарчык Юлію Сергеевну, настаўніка гісторыі сярэдняй школы нумар 44 горада Мінска. Калі ласка. Мне посчастливилось или заканчивать наше сегодняшнее мероприятие. Я в таком случае я не буду там теоретические вопросы поднимать. Все мы работаем в этих направлениях. Единственное, скажу, что под, как правило, digital краеведение мы не подразумеваем какое-то отдельное направление. То есть, по сути, это использование современных технологий и цифровых инструментов для сбора, анализа, хранения и распространения различной информации о местной истории и культуре. Конкретно в моей работе с моими учащимися мы придерживаемся нескольких направлений. Это в первую очередь виртуальные экскурсии, мультимедийные проекты. Это максимально общая формулировка под различные вещи. Это и фотоквесты, это и различные электронные каталоги, это разные маршруты. То есть как бы все, где используются различные мультимедийные объекты. 3D-реконструкция и моделирование – это последние 2 года наша основная работа, моя проектная, и социальные сети, потому что в digital краеведении, популяризации и расширение как раз-таки информации о тех проектах, которые проводятся, является одной из обязательных моментов. Здесь, конечно, фотография, но лучше на ходу, вернее, при подготовке найти не было, на первом плане получилось не совсем Минск, это Барановичский район, церковь, это немножко другой проект. Вот, но мы сейчас на протяжении последних 2 лет работали в проекте «Минск», который мы потеряли, целью которого стало воссоздание утраченного культурно-исторического наследия либо города Минска 11-го начала 20-х веков с помощью технологий трехмерного моделирования и 3D-печати. На данный момент разработаны и в процессе печати, получается, это 6 моделей: костел Святого Войцеха, и с ним вместе монастырь Бенедиктина, костел Святого Фомы Аквинского, Минская холодная синагога, Литуранская кирха, Вознесенская церковь, Замковая церковь. Ни одно из этих строений не сохранилось, они не перестроены, часть из них сохранены фундаменты, то есть они как бы присутствуют у нас только на фотографиях. На фото, которое здесь является, ну, как бы заглавным, как раз-таки костел Святого Войцеха, он уже полностью финишная обработка, он даже раскрашен с имитацией необходимых цветов и фактур, а за ним там спряталась холодная синагога. Ну, очевидно, что разработан сайт проекта, на котором как раз-таки есть и история всех моделей, там же есть подшиты специально, собственно, все трехмерные модели, отметки на картах, где это было, вся обратная информация с возможностью написать для того, чтобы как-то взаимодействовать с другими учреждениями образования. И есть отдельно наш аккаунт на Sketchfab, это специальная платформа, которая предоставляет возможность публиковать и обмениваться интерактивными 3D-моделями между различными людьми, которые работают в этом направлении. Так? Вот там, собственно, все вот эти наши модельки, которые на данный момент разработаны, есть. Вознесенская церковь, она раскрашенная, выложена, с имитацией необходимых фактур, то есть это касаемо побелки, как были стены обработаны, ну, штукатурки имитирующие, но остальные серенькие, они как бы не раскрашены. Здесь, собственно, представлены все 3 модели, которые у нас, ой, 6 моделей, которые у нас есть, опять-таки с ссылками. 5 – это реально существующая замковая церковь, ну, знаете, это вариативное такое строительство, которое изначально построено в Минске не было. Не сильно хорошо видно, здесь есть технические характеристики, собственно, модели. Это в миллиметрах, в граммах, то есть это вес средний, сколько там, веса здесь удалились, сколько веса пластика. Но вот последнее, что мы печатали, это была холодная синагога, вот она, то есть обошлась там 1 килограмм пластика для того, чтобы она вот, ну, такого образа, грубо говоря, наглядно получилась. Здесь есть несколько дипломов, где мы представляли в разной форме наши проекты, либо, собственно, проект, либо разработки в рамках проектов, потому что суть нашей работы – это не просто проект сам по себе, мы его максимально включаем в другую нашу деятельность. Что имеется в виду, ну, там чуть позже покажем, это в экскурсионной работе, в образовательных каких-то мероприятиях. Ну, например, в прошлом году, когда проходил форум ТИБа, как раз-таки посвященный инновациям в образовании, наша школа заняла первое место среди учебных учреждений в номинации «Лидер цифрового образования». Параллельно с этим стали использовать нейросети. Сейчас удобно оживлять всякие фотографии. Мы с помощью нейросетей взяли необходимые фотографии нам Минска 19 века, что-то там из немецкого архива, что есть в общем доступе. Касаемо фотографий Минска у нас сотрудничество с ГАМЛИ, соответственно, есть выход на работу с фотоматериалами, которые хранятся в архиве. И опять-таки мы используем это, оживляем фотографии и включаем их потом наглядно в наши экскурсии, которые мы как бы делаем виртуально для того, чтобы максимально был эффект присутствия. Для этого 3D-модели, для, ну, трехмерная модель, и для этого вот, использование, собственно, экскурсии. Вот это примерно, параллельно с этим работаем, каждая экскурсия у нас готовится аудиогид, и вот здесь есть пример, как это выглядит. Если вы обратите внимание, самостоятельно идете по аудиогиду, есть такой значок, это, соответственно, видео, где прошивается какой-то созданный нами дополнительный материал, который позволяет пройти. И, то есть, если у нас экскурсия по Минскому гетто с использованием возможностей нейросетей, то экскурсия Минск, город трех религий, утраченное наследие. Тут используются как раз-таки возможности трехмерного моделирования, поскольку он посвящен исключительно исчезнувшим объектам. То есть мы не просто приходим на пустое место и смотрим, что здесь что-то было, мы приходим на это место и, соответственно, с помощью наших гаджетов можем посмотреть, поворочить, внутри посмотреть, ну, насквозь, понятно, что внутреннее убранство не делали. Наши экскурсионные работы в прошлом году были отмечены на конкурсе «Маршруты памяти, маршруты единства» в нескольких номинациях, несколькими дипломами. Работы в этом направлении мы опять-таки делимся как в рамках педагогических различных педсоветов, мастер-классов, один из них, и также, это пример, как это работает в экскурсии, если показывают. Забыла сказать, что автором созданных моделей является учащийся 11 класса Кононов Эмиль, соответственно, этот проект мы выполняем вместе с ним. И здесь есть использование как раз-таки на факультативах, которые он знакомит деток. Там, тут старший класс 10 и малыши, которым, ну, 6 класс, которым интересно. Опыт работы в этом направлении опубликован нами в БГЧ, ну, в сентябрьском номере. И здесь параллельно экскурсионная работа, я просто покажу, у нас есть проект «Вандруй нон-стоп», где видеоэкскурсии, каталог электронных видеоэкскурсий детей, скорее всего, будем выносить, создавать некий отдельный проект. И есть кучу мероприятий, обязательно, что мы назвали мультимедийными проектами, это, например, фотоквест «Город помнит», где детям дается в загадковой форме 10 объектов, посвященных истории Великой Отечественной войны, они должны их найти и потом творчески презентовать. Ну, вопросы типа «Найдите памятник, посвященный деятельности Минского подполья». Ну, и они там, кто что нашел, тот ищет, фотографирует, потом это в творческой форме как-то, либо коллаж. Вверху там видно, там сайт делали, у кого-то коллаж, у кого-то это просто фотографии, ну, кто на что способен. И еще есть пару объектов, модные квесты «Минск вчера и сегодня», искали Минск, сравнивали фотографию реальный Минск и искали разные архитектурные стили, то есть Минск, хроника архитектуры, по-моему, я там не помню название. И, естественно, социальные сети, пару мероприятий из основных. «Вандруй нон-стоп» – это семейное путешествие, где немножко вышли за границы Минска. Здесь семейное путешествие с геоточками отмечены и таким кратким описанием, где были. И второй, в прошлом году запускали акцию «Дорога памяти». Это посещение мест, объектов, посвященных Великой Отечественной войне, с возложением цветов, в которые принимали участие как педагоги, так и учащиеся. Сейчас я планирую подключать к проектам ГИС-исследования, соответственно, как бы это все ляжет, различного рода карты, которые будут использованы. Спасибо за внимание, надеюсь, я уложилась, чтобы вас не задерживать. Да, вот такие таксама формы, которые цікавыя, асабліва мінскім школам гэта, ну, больш складана далучаць дзяцей да такой дзейнасці, а тут праз разныя формы, якія ім даступны, якія ім цікавыя, вось такая форма работы, яна вельмі-вельмі такая патрэбная. Так, ну, на сённяшні дзень у нас усе по плану выступленні завершаны, і для падвядзення вынікаў нашага форуму слова Лидии Андреевне Журской. Ласка. Уважаемые коллеги, вот в одном из выступлений Татьяна Николаевна, когда презентовала свою работу, говорила о том, что маленькими кропками до великой справы. Как-то очень вот мне запомнилось. Это вот ваша работа, когда именно маленькими шажочками вы постепенно ведете и своих детей, и не только детей, а свое дело вашей жизни, потому что, ну, всегда очень интересно бывать на этом форуме, потому что каждый из вас такая личность, только знает всего интересного, что вот послушать и хотя бы чуть-чуть приблизиться, потому что у каждого же своя работа, и ты просто не успеваешь. Всегда очень интересно. Поэтому я вас благодарю за то, что вот вы этими маленькими кропочками собирали свои музеи, маленькими кропочками делаете вместе с детьми исследовательские работы, которые по уровню, как нам говорят ученые, это работы 2-3 курса университетов. И в то же время дети участвуют в их создании, хотя уверена, что, конечно же, вы им помогаете. Они всегда в курсе того материала, который они преподносят нам. Это тоже ваша заслуга, потому что вы их нацеливаете, и вы с ними тренируетесь, чтобы они могли ответить на все наши вопросы. И вы создаете не только ваши музеи и их пополняете, но в результате ваших краеведческих исследований еще и создаете вот такие издания, которые могут быть прочитаны многими. Большое вам спасибо за эту работу. Я вам предлагаю и дальше не останавливаться на этой маленькой кропочке, растить эту кропочку еще большую и получать удовольствие от этой работы. Вот той, которую я сейчас вижу, что удовлетворение от работы есть. Если бы не было интереса, если бы не было вот какого-то сообщества, которое интересуется всем тем, чем мы вот сегодня, то, о чем мы сегодня говорили, наверное, это было бы не так интересно, потому что держать знания свои в себе – это одно, а знакомить их не только с детками, но и с краеведческим сообществом, что очень ответственно, потому что уж очень много вы все тут знаете. Это совсем другое дело. Продолжайте свое очень-очень нужное дело.